Вітаю, вітаю. Зараз будемо починати. Так. О, микрофон. Призучаюся до новой позиции микрофона. Так, есть у нас. Что мы сегодня робим? Подается по гуку все в порядку, все на месте. Поехали тады. Вітанки Орегана, вітанки Теншик, вітаю усіх. Ми протягуємо далі Divinity Original Sin. Я одразу continue тыркну, потому что няма сенсу довго робити подводочку. Ми сабе атрымалі першага настаўніка, які можа нас навучыць прыгодам, як гэта, з новым здольнасцям крыніцы, але ёсць нюансы. Акрамя таго, што ён падазроны вар'ят, акрамя гэтага яшчэ ён паспытаў нас здабыць нейкі артефакт. І вось гэты артефакт мы, можа быць, зараз пойдзем шукаць. Так, я так разумею, што я спецыяльна тут пакінуў і спецыяльна, каб продажам я ўжо заняўся, так, і парадак тут навёў у інвентары. Нешта збольшага выглядае, што так, але мне не падабаецца, што галоўна у Фейна ўсё яшчэ нейкі запас даволі... не, 30 ячэйк звольніў, неблага. Вось, я думаю, можна нават яшчэ і больш. Вось гэта можна з'есці. Ом-ном-ном. Добренько. Давайте арыентавацца. Вырашаем, што мы робім. Мы можам пайсці па квесту гэтага настаўніка, альбо можам пайсці даследаваць яшчэ далей тэрыторыю. Сабраць сет брані, пра які мы таксама не ведаем, дзе яго шукаць. Джонік, знаеш нейкі? Так, добра. У памяць перчыка. Перчык дастойны, гэта самы дастойным быў нам прыемным сынам. А ты гуляеш на тактыцы? А я не памятаю, на чым я гуляю. Я не на вельмі высокай складанасці гуляю, насамрэч. Геймплей? Можа быць тут? Классик мод. Это не... так, это классик. Гэта не высокая складанасць. Я просто думаю, што на тактыцы я бы подзадушыўся. Гульня і так здаравенная, а высокая складанасць яшчэ бы расцягнула яе. Так, знайсці рэшту споры. Я памятаю, што я на тактыцы гуляў дэмку, і там, в прынцыпе, там на тактыцы лепей ведаць, што цябе чакае наперадзе. То бок я не магу ісці даследаваць тое, што я жадаю даследаваць. Я іду дакладна ў пэўныя бойкі абіраю. Там вельмі гэта ператвараецца трошкі ў знайдзі сабе бойку, якую ты можаш адолець з найменшым выкарыстаннем рэсурсаў. Вось такое. І ўсё ператвараецца ў праблему, то бок там патрэбна больш здольнасцяў, ты жадаеш ведаць, якія здольнасці, ну, карацей, складана. Так, па-па-пам. Спіс магістраў. Моцнае буджэнне. Вось. Трэба яму дапамагчы Райкеру. І Мордус можа нас навучыць. Гэта два асноўных, як бы, чалавека, які могуць нас крыніцы навучыць. Бо я сябрам пачала гуляць на тактыцы, і баі даволі павольна ідуць. Я ведаю. Па дэмцы, гэта самае, у дэмцы, калі, ну, не дэмка, а калі яны толькі раннім доступе былі, то першая выспа, я здзяўбаўся я за першую выспу здзяўбаўся, таму што я на тактыцы некалькі разоў праходзіў. Вось, яны змянялі новыя штукі, дадавалі новыя механікі, балансы змяняліся. Чарвяк у канцы першай выспы, гэта проста жэсць на тактыцы. Ну, тыпу, я яго памятаю як штуку, якую ты ведаеш ужо, што ён там будзе. Ты абіраў увесь час, ты абіраў правільны сабе выбар рабіў, але калі ты неправільна прамацаваўся, то ты яго проста амаль не можаш перамагчы. Ну, гэта па-ма не забіваем. Ты павінен правільна мацавацца яшчэ, і ў цябе няма магчымасці перараскінуць пункты, таму што люстэрка будзе толькі на караблі. Вось такая вось хрень. Так, у меня ёсць сумневы. Мы можам пайсці ўлева, альбо зусім пайсці ўправа, вось сюды, на раскопкі. І там у раскопках якраз такі, дарэчы, нам і паабяцаў чэл, карацей, там дзесьці знаходзіцца артефакты для чэла, нашага вар'ята. Можа быць, ім займемся? Я думаю, можна. Байкеру? А пра якога байкера гаворка? Я думаю, давайте так і зробім. Там ёсць хутка перасоўванне ўвогуле. Давайте вось сюды. Будзем, карацей, праз гэтую мясцовасць далей выконваць квест для нашага вар'ята. Ось, калі там будзе складана, мы просто пойдзем назад
і я просто паўтараю шлях. Я магу, дарэчы, тут саскокнуць тэарэтычна, вось у гэтым месцы. Але я пайду як нармальны чалавек, я пайду ў абход. Так, дзесьці у нас поўнач, вось так, вось у гэтым напрамку. Дапамагчы байкеру? Не, райкеру. Гэта амаль як байкер, толькі райкер. Нагадваю, дарэчы, не закінуў у чатку. Дайце-ка, не галасаванне, а наше розыгрыш. Нагадваю, што сёння розыгрыш будзе ключа Міо, я ўсё роўна закінуў чатку. Гэта і за Мацую. Таму што мацуецца яно толькі да канца стрыма, гэта ў лепшым выпадку. Трэба сябе нейкую аўтаматычную запінівалку, карацей, зрабіць. Тыпу, калі запускаеш стрым аўтаматам, каб пін гэта дадавала. Вось. Ну, гэта, ладно. Гэта на наступныя розыгрышы, калі будуць. Абавязкова будуць. Так, Григоріус Ван. Гэта просто чалавек, якога мы просто шлі міма і заўважылі дом, зараз паразмаўляем. Чалавек ходзіць туды-сюды і папыхвае трубкай. Яго твар, як это, яго стомлены твар, трошкі медны, як это, трохі з высохшай крыві на яго руках. Ён заўважае вас. Калі ты шукаеш лячэння альбо чагосьці такога, табе лепей у іншым месцы пашукаць. Я і так ужо заняты, як мінімум зараз. Так. Паказаць яму, звярнуць яго ўвагу на кроў на яго руках і спытаць, чым ён заняты. А ён пагрызае сваю трубку і выпускае нервовае воблака дыму. Нарэшце ён высоўвае яе з свайго рта і прачышчае свой рот, сваё горло. А ў мяне новы пацыент, маладая жанчына з вялікімі праблемамі. Я зраблю ўсё, што магчыма для яе, але мне патрэбна сканцэнтравацца, і гэта значыць... Ён робіць жэст сваёй трубкай, каб мы пакінулі гэтае месца. У нас ёсць... Мы дасведчаны чэл, так? Таму, сказаць, мы трошкі ведаем шляхі... Як это? Мы адукаваныя, мы можам лячыць, мы можам прапанаваць дапамогу. Ну, добра, ты можаш дапамагчы. Возьми ключ і спусціся ў падвал. Я далучуся да цябе там. Але будзь асцярожныя. Вельмі відавочна, што яна моцная маг крыніцы, але чтобы ее не кантралявала, змяніла яе розум і цела. Я не просто так яе закрыў. Добра. Так, тут галоўна не скрасці таго, што нельга красці. Таму што я просто шукаю... Дзе падвал, кажаш? Чэл. Так, у яго 3 ложка. А, вось падвал. І што цёмненька, мне падаецца, гульня, не? Давайте я трошки святлей зраблю. Святленне. А можна мне, калі ласка? А дзе? Камакарэкцыя. Давайте вось... О, вось так зробім. Нешта бледнаватае. Вось так. У нас дастаткова насычаныя колеры. Фреймкэп. Давайте 120. І ў падвале бардель. Ну, гэтым звычайна ўсё скончваецца. Так. Так. Добра, тут не толькі шмат бачна. І вось яна, Наталі Бромхед. Будь гатовы бегчы, калі спатрэбіцца. Оп, монеткі.
Across the cellar, a shape bearing some resemblance to a woman lurches around to face you. З іншого боку підвала ніякі... Так. A shape bearing some resemblance to a woman. Як це? Істота, трошки нагадуючи жанчину, виходить до вас. Яна видає різні гуки, коротей. Я майстер перекладу. Яна чує нас. Будь спокійний, резко не ворушися. Восьмым у нас есть веды. Заўважыць, што часткова вылечаная залечыўшаяся кругавая траўма на яе скальпе, гэта трэпанацыя, траўма трэпанацыі. Хтосьці адчыніў яе галаву і спрабаваў штосьці зрабіць. Маеш рацыю. Я гэтага не заўважаў раней. У мяне не атрымлівалася падысці дастаткова блізка. Нам патрэбна ёй дапамагчы. Магчыма, мы можам адмяніць тое, што было з ёй зроблена. Два варыянты. Пагадзіцца, нават калі ёсць хоць маленькі шанец, нам патрэбна гэта паспрабаваць. Другі варыянт сказаць, што ў гэтым няма сэнсу. Давайте паспрабуем. Добра. Нам трэба яе спыніць, разумееш? Зрабіў усё, што магчыма, каб аслабіць яе, але толькі не забівай яе. Мы нейрахірург, мы нейрахірамант. Вось, мы зараз тут рознага панаробім. Яшчэ адзін гук, ужо больш жорсткі, злы. А потым гук хуткіх крокаў, якія бягуць да цябе. Добра. Божухна! Яе эмоцыі, гэта літаральна яе страх, яе ярасць, лютасць і яе anguish. Я не памятаю, што такое anguish. Так. Добра. Ні халеры яны. Так яны лётаючыя, паверхні ім не будуць наносіць. Ні халеры ў іх брані. 530. Так, мы канцэнтруемся на адным. Няма сэнсу, просто разбіваць. Мне, магчыма, прыйдзецца карыстацца крыніцай. Так, ваўчок. Ствараем ваўчка. Ёсць. І давайте просто натхненне зробім. І яна яшчэ. Слухайце, а што калі яе аслабіць у першую чаргу? Вітаю, аучпайтайты, вітанкі. Жанчына прапрацавала свае эмоцыі. Мне падаецца, гэта яе прапрацаваныя эмоцыі мне зараз наваляюць. Давайте яе паспрабуем атакаваць у першую чаргу. Так. То бок прасцей яе забіць, але... Блин, я не ведаю, эмоцыі, можа быць, усё ж такі трэба біць. Я не ўпэўнены, просто мне падаецца, калі яе... Гэта не выглядае, што ўплывае на эмоцыі. Вось тое, што я зараз раблю, мне падаецца, яна тая ж самая. Так. Я паспрабую яе зараз, мы захаваліся перад гэтым, так? Ні халеры. Нормально б'юсь, так. Добра. Паляпшэнні розныя. Нам трэба ўмацаванне. Магічную броню прызываем. Ёсць. Далей паскарэнне. Натхненне ўжо ляжыць, ужо ёсць. Я магу... Давайте сканцэнтруемся на вось гэтым чэле. Маіх пашкоджанняў, просто я наношу прыкладна па 60-70 пашкоджанняў у адну броню. Яны наносяць... Яны, ў прынцыпе, раней мяне заб'юць. Ау. Так, у меня есть адчуванне, што нас заб'юць раней. Так. Звяжемся з ёю. Усе пашкоджанні на Фейна будуць ісці ў яе яшчэ. Што я магу? Што яшчэ магу? Давайте... Я магу павучка выклікаць. Дарэчы, тут нейкая блытаніна з здольнасцямі. Давайте вось такое зробім. І вось такое зробім.
Призываем павучка. Ёсць павучок. Што ў яго ёсць? Паглынуць труп. І атрымлівае... Ага, добра, выбухае гэты труп, але дае здароўе. Плюс яшчэ дае баф на сілы, на моц. Вітаю, Юджин, вітаночки. Нагадваю, што сёння у нас розыгрыш о 12 па Польшчы, то бок прыкладна праз 1,5 гадзінкі мы будзем круціць рулетку, на якой мы вызначым спачатку пераможцу, а потым яшчэ і пакруцім рулетку на гульню, якую будзем гуляць у чацвер. Мы прыйшоў час бочачкі, якую мы цягаем у кішэнях. Справа ў тым, што бочачка не бочачка, а, блин, тут яшчэ одна ёсць, адчай яе. Просто бочачка, я нават не ведаю, куды яе прымяніць тут. Так. У прынцыпе, не, пачакайце-ка. У прынцыпе, гэта рэалістычна, хаця бы адну з іх забіць. Я просто подумаў, што нават адну гэта будзе праблема. Але выглядае не настолькі дрэнна. Блин, яно балюча. Ау. Так. Добра, гэта рикошет. Ёсць. Іфан. Яшчэ, вось так. Ёсць. Яе... Давайте працягваць яе біць. Оп, мы вырубілі і штукі гэтыя зніклі. Усё, я правільную тактыку абраў. Это была ідэальная тактыка. Я аслабіў яе, але пры гэтым не забіў. Так, ёсць. Ну што, захоўваемся. Я думаў, што мне прыйдзецца іх усіх забіваць, а потом толькі яе біць. Вітанчыкі, Пурбай, вітаю. Блин, я ўжо павітаўся. Упс. Маладая жанчына ўсё яшчэ... Яна ляжыць на зямлі. І не рушыцца. Яе дыханне вельмі няроўнае. Свон гэта чэл, гэта лекар. Яго набор хірургічных прылад ляжыць паблізу. Пачаць аперацыю. Чакайце-ка, паразмаўляем з гэтым чэлам. Немагчыма, нельга губляць час. Нам патрэбна зрабіць, што магчыма зараз жа. Ну добра, пачынаем аперацыю. Сон падыходзіць і утрымліваецца руку з грымасай болю. Яе прывезеныя пачвары зламалі мне руку. Я зраблю, што магчыма, але ён крыхціць. Рэшту прыйдзецца рабіць табе. Будзь асцярожны. Адзін неўдалы крок, і яна памёрла. Добра, я зразумеў. Мы майстар, карацей, медык. З косткамі мы працаваць умеем. Нейрахрынкаманд. Так, мы гэта майстры гэтага. Я не ведаю, я сказаў, Эйль Эбей атрымлівае 1000. І я нагадваю, што сёння ў нас розыгрыш Міо, ключа Міо, і таксама будзем вырашаць, во што мы будзем гуляць у чацвер, таму не забывайцеся яшчэ, калі вы не зарэгістраваліся, зарэгіструйцеся, а калі вы ждаеце прагаласаваць за гульню, якая вам падабаецца, самы час зрабіць. Праз 1,5 гадзінкі будзем вызначаць пераможцу. Так, далей. Ага, добра, варыянты. Адрэзаць ёй разрэзаць так, slice back her scalp and set to work on her skull with a bone saw. Адрэзаць скальп і пачаць працаваць з яе чэрапам пілою па касці. Другі варыянт. Адцягнуць яе скуру, узяць молот для касці і далато і пачаць асцярожна гэта сама прабівацца скрозь яе чэрап. Ну вось давайте другі варыянт, гэта гучыць як адэкватны варыянт. Трэці варыянт яшчэ дапамагчае спытаць яго, каб ён яе трымаў, але за зламанай рукой я нават не ведаю. Давайте самі самастойна другі варыянт. Упс. After much effort and a lot of blood, you've created a ragged hole in her skull. Not the finest job. Пасля шмат намаганняў і вялікай колькасці крыві вы стварылі дзюрку ў яе чэрапе. Не самая лепшая праца, але яна падыдзе. Упс.
там быў крак просто. Я думал, што гэта магло быць дрэнна скончыцца, але не. Moves along her exposed lobe. It's a maggot of some kind. Штосьці рухаецца у яе адкрытай лобнай долі. Нейкі слімак. Так, першы варыянт. Узяць шчыпчыкі і асцярожна паспрабаваць зняць гэтага слімака. Другі варыянт. Ён чапляецца, вельмі моцна чапляецца за тканіну яе мозгу. Форцепс. Что такое моцнае стерді форцепс узяць? Что такое форцепс? Як это выглядае ўвогуле? Форцепс. Таксама шчыпчыкі. Ну, такі захват. Форцепс. А ў чым розніца паміж шчыпчыкамі і гэтымі штукамі? Tweezers. Ну шчыпчыкі зусім маленечкая такая хрень, а гэта больш крупныя шчыпчыкі, караце, вось уся розніца. Пытанне, конечно. Паспрабаваць делікатныя шчыпчыкі. The maggot is caught in the pinch of the tweezers and plucked off in a single swift move. Слімак злоўлены у шчыпчыкамі і дастаны адзіным хуткім рухам. Адзіным хуткім рухам. Яе дыханне становіцца павярховым, і яна трымаецца паміж жыццём і смерцю. Адзінае, што ты можаш зрабіць, гэта зашыць і спадзявацца на лепшае. Так. Давайте осторожно, повольненько закрыть рану. You replace the extracted bone and bind it with copper hooks. Then you draw the scalp back in place and start stitching the incision shut. Baldur's Gate 3? Ну, так. С посылочкой на Baldur's Gate 3. Вы заменяете... Вы ставите на место достанную костку и зачапляете ее медными крюками. Потом вы натягиваете скальп назад на место и начинаете зашивать эту травму. Идеально. Паспяхова выканалі аперацыю на Наталі. Яе дыханне становіцца больш моцным, больш спакойным. Колер вяртаецца да яе шчок. Не халеры, хутенька яна аднаўляецца пасля такой аперацыі, якая ў падвале літаральна зроблена. Яна жывая, у цябе трымалася, ніколі такога не бачыў. За 20 гадоў. Я буду за ёй прыглядаць, яе нельга рухацца. Я упэўнены, што яна будзе пажадае табе аддзячыць, калі яе атрымаецца. Я атрымаў? Што я атрымаў? Пачакайце-ка, дзе гэты прадмет? Што, дзе? Куды ён падзеўся? Дзе ён? Я бачыў. Так, сартыраваць па новенькім. Я атрымаў? А дзе ён? Куды ён? Знік-то. Што, я на іншому персонажу пайшоў, альбо што? І куды? Дзе гэтая граната з чарвямі, паразітамі мозгавымі? Я не бачу, ну... Ну, апошняя паднятая. Так. Яшчэ не працуе. Гэта можа быць рэцэпт? Градыенты... Так, а можна рэцэпты паглядзець? Добра, давайте-ка у крафтинг полезем. Рецепты. Так, мне подается, мне дали рецепт. То... Граната. Вось, кластерная. Вось. Божухна. Что? Зараз яшчэ раз. А што яна... А можна яе... Блин, трэба будзе скрафціць. Мне патрэбна чэрві. Блин, а я прадаў гэтыя самыя шклянкі з чарвямі. Типу, мы знаходзілі шклянкі з чарвямі, і я бы мог зараз зрабіць сабе гранаты. Я не ведаў. Блин. Мы хоць прачерлі шыпчыкі анучкай. Не упэўнены. Я тут, типу,
Я здзіўлен, што такая аперацыя прайшла без праблем. Я не думаю, што яна прайшла без праблем. Просто тыпу гэта ж мала магчыма. Але зноў жа магічны сусвет, тут усе трывалыя капзда якія. Яны не па некалькі магічных заклёнаў у лыч гатовыя вытрымаць нармальна ім. Оп. Я трошки не тое сабраў. Вернем назад. У месяцовых вежах і файруне. Гэта спойлеры. Спойлеры. Не, ну я-то ведаю просто, што мало ли. Але ж гэта, ну, амаль... О! Жыва дрэва. Цікава, ладно, саб будем носить. Что я хотел сказать? Типу, мне просто падаецца, гэта ж магістры зрабілі, правильно? Это яны у нас вялікія фанаты з чарвямі калупацца. Ну, все, можно выбираться отсюда. Цудоўна. Весело прайшлі мимо. Раптоўную аперацыю на чэрапе зрабілі. Так. Цікава. Тут дзіцячыя цацкі. Цікава. А дзіцёнак где? Быццам бы... Это дзіўна. Ну, реально, быццам бы павінна быць дзіцёнак дзесьці. Вось маглі магістраў паўчыхе насіць, сябраваць з ёй. Дык там магістраў хацела забіваць не паўчыха. Ну там, в прынцыпе, можна было бы... Так, з паўчыха варыянт быў. Просто была ж яшчэ забойца магістраў. Так, а тут малюнак. І бутэлечка віна. Угу. Цікава. Цікава, ладно. Я упомню, вось тут будзе то самае, што раскапаць. Не? Да ладно. Не можа быць. Так, уважлівасць. Уважлівасць тыц нашаму самому уважліваму. Не можа быць. Ну, просто не можа быць. Давайте-ка, оп. Так, гэта дух, мы яго ўжо без конца за нами цягаецца. Дворфа. На 9 Original Sin 2 отправляется 2500. Дякую велике. Ну, где мы там заблукали? Вось, я думаю, што мы можам яшчэ адправіцца... Так, вось мы працягваем ісці ў правы бок, будзем абыходзіць усю лакацыю, а пакрысе рухацца ўправа. Гэта мы, по-моему, Віктор Флін. Мы з тобой размаўлялі, не? О. Так, сабака трымаецца на дыстанцыі. Асцярожныя вочы... Так, sizing you up as his hackles rise. Ну, карацей, ён нас ацэньвае. Ты збег? Усе тут збегаюць, усе бегуць. Усе бегуць ад чагосьці. Сказаць, што мы ні ад чаго не збегаем, мы бяжым да рэчаў. Як палачкі, мячыкі, я разумею. Я бегу ад дрэннага чалавека. Вельмі дрэннага чалавека. Чалавек хацеў зрабіць мяне... Wanted to make me spider. Вот. Хацеў скарміць мяне павуку. Я ведаю, я магу адчуць добро і зло. Райкер дрэнна. Вось я яго хацеў скарміць. На 9 Original Sin 2 яшчэ 2500 адпраўляецца. Дзякую вялікі. Спытаць наконт Райкера. Ён гучыць як той, ад каго лепей трымацца падалей. Дрэнны чалавек, вельмі дрэнны.
Мне падабаўся яго дом, яго вялікі сад з камянямі, шмат і шмат костак, каб выкапаць. Вельмі добрыя, смачныя косткі. When I sniffed him, how he is for true, I ran and ran and ran. Але калі я панюхаў яго, які ён сапраўдны, я бёг і бёг і бёг. Сказаць, каб ён панюхаў нас, каб ён сказаў нам, ці пахнем мы добра альбо дрэнна. He paws a few tentative steps closer and sniffs. Ён робіць некалькі крокаў сумневу да цябе і абнюхвае вакол цябе, поўнасцю сканцэнтраваны. Most good. Трохі часткова дрэнна, бо з большасці добрая, дастаткова добрая. Дастаткова добрая. Bounds forwards and licks your face effusively. Ён даволі ён рушыць наперад і пачынае Allergic reaction develops. актыўна вылізваць нам твары. Red blotches spread. І дыханне пахне глінай могілак і старажытнымі косткамі. У той жа момант вы адчуваеце алергічную рэакцыю, якая пачынае развівацца ў вашай шчаке. Ну тут, на жаль, не прапрацаваны момант поўнасцю да канца шкелетам. Ну, карацей, так, там пачынае раздражненне распаўсюджвацца. Absorbs away to sniff about the area, leaving you with his approval and an itchy face. Так. Сабака адпраўляецца далей аглядаць тэрыторыю, пакідаючы цябе са сваім, як это, са сваёй адзнакай якасці і тварам, і лучом, які чэшыцца. Добра. Глядзі, скрадзе костку. Так, я думаю, тут бы зусім іншы дыялог быў бы, але зноў жа, гэта ж, ну, ўсё. Чакайце-ка. А чаму? Што у мяне хвароба, я ад яго хваробу атрымаў. Табашка. Так, у мяне ёсць нешта, што здымае хваробы, без неабходнасці выкарыстання нейкага там суперлячэння. Не? З чым здымаецца? Fortify Bless. Вось давайте Fortify скарыстаем. О, я амаль сабе забіў. Не, ўсё, я амаль забіў Фейна лячэннем, я ж забыўся, што яго нельга лячыць-то. Упс. У меня амаль галоўны персонаж помер просто так, таму што я регенерацыю на яго наклаў. Так. Даволі далёка абыходзіць, дарэчы. Ой, тут цікавае яшчэ месца. А давайте-ка пашукаем. Там унізе нешта ёсць. Вось там. Вось гэтая пляцоўка, тут можна. І вось тут можна. А што это такое? І чаму? А давайте. Мы сюды збегаем. Назад трошки і паспробуем паскакаць. Там чамусьці ёсць пляцоўкі, куды можна заскокнуць. А калі можна заскокнуць, то гэта можа быць штосьці карыснае. Так, бяром нашага скакуна уважлівага. Калі ласка. Уважлівы скакун. 28 удараў рэгенерацыі, ты дзейнічаў, напэўна. Ну, самы ідэальны спосаб забіць шкелета. Так, раз. Цёмна, ўсё вельмі цёмнае раптоўна. Это вось там, з таго боку, так? Это ён, я просто триггерую наступную лакацыю, мне падаецца. Во, тут нешта ёсць. Во, сюды мы і сходзім. І зноў дзіцячыя рэчы. Палачка прыроды, просты пярсцёнак і скрутак ачаравання. Чароўна. Можна было бы скарыстацца. Блин, можна было бы пірамідкай скарыстацца, але ладно, я ўжо просто проскачу назад. Но я казаў, што карацей нешта карыснае будзе. І тут, па ідэі, я магу скараціць і адразу перайсці ў тую лакацыю без неабходнасці. Не, чат. Гэтая лакацыя. Яна свая. Так, дзе? Дзе я згубіў сам сябе? Вось туды, карацей, на тую выспу, яна насамрэч дае не дайсці ніяк. Няма такога спосаба, як тут дайсці. Ну, не бачна на мапе, як мінімум.
Бяром. Зараз мне спатрэбіцца пірамідкі. Так, у каго яна ёсць? Перадам пірамідку Ифану. Где пирамидка другая? Где блакитненькая пирамидка? Блин, я упора я не бачу. І пошука няма хуткага па усім предметам. Вось она. А так, яна у Ифана. А чаму яна не на інвентары не выкладзена? А, не, выкладзена, ўсё нормально. Добранька, тады Фейн, калі ласка, піраміднічкай сваёй скарыстайся. Фейн, а где твоя-то пирамидка? Куды ты пирамидку запихал себе? Так, есть. Перасунься до блакитной. Цудоўна. Можна адразу усіх перасунуць. Декейн, нельга лячыцца. Захоўваемся. Это будзе нешта дзіўнае зараз. Пірамідкі добра, кубікі дрэнна. Так, але калі не ўдала скласці пірамідкі, можна атрымаць кубік. І тады мы маем праблемы. Добра, глядзіце, я Ифана перасоўваю туды далей. Ён адразу трапляю ў бойку. У бойку з 14 узроўнем. Так, і яму адразу выклікаюць гэтых самых ворагаў. Усю каманду тэлепартуем да яго і таксама уступаем у бойку. Добра, ёсць. Elder of Mending, Elder of Passing. Блин, яны высокаватыя ўзроўні, іх даволі шмат. У мяне праблемы. Вітаю, Патэйта. Магія з... Глядзіце. Тут андеды ўвогуле сабраліся. Так, добра. Добра, разбіраемся па дарозе. Тотэм, можа быць, тотэм вынесці. Яны таксама лечацца? А не, яны лечацца могуць. Блин, тотемы просто будут настреливать нам. Давайте-ка настреляем кому-нибудь з ворагаў. Ось так. І крытом яшчэ. Цудоўна. І яшчэ. І натхнення. Так. Перасунулася і будзе атакаваць зверху. І гэта ваяр, так? О, блин, ён лячэнне будзе накладваць. Ай, не накладвайце лячэнне. Ай-яй-яй, ах вы пачвары. Блин. І яны дакладна мацней, чым тое, што я чакаў. Яшчэ ёсць ворагі. Метеарыты. І Лоіс адразу ад'ехала. Мы не будзем тут змагацца. 14 ўзровень для нас занадта за злосна. Так, залез, карацей. Ну, зато я ведаю, што там ёсць. Локацыя на 14 ўзроўні, і там 3 шкілета, якія добра даследжаныя. Так, мы... Які мы ўзровень? Мы... Дзе гэта паглядзець? Мы 11 ўзровень. Ну, карацей, 3 ўзроўні розніцы, гэта за тлуста. Не трымаемся гэтага, сходзім. Зайшоў неяк Фейну паліклініку. А ему адмовіліся рабіць рэнтген. Так. Добра. Go Black Pit. Я вось туды накіроўваюся. Black Pit гэта ж вось гэтая лакацыя, правильно? Black Pit's Cave. Так, я туды накіроўваюся. Я просто што заходжу у любую дзюрку, якую толькі я сустрэну па дарозе, таму мы так доўга ідзем. Усё ў парадку. Собачка. Я мимо проходжу. Я просто мимо проходжу. Давай-ка. Идем далее. Так, это разбитый мост. Вось там унізе якраз таки были тыя шкілеты, але мы пойдем не туды. Потому что нахрен тых шкілетаў. Black Pit, так, гандляр, 13 ўзровень. Копая.
Гарет капае у монотонна капае. А, гандляры ў сэнсе, што тыпу з ім можна пагандляваць, і ў яго ёсць карысныя рэчы. Мантыя магістра, не. Заклёны можа быць. Выклікаць галодную кветку. Цікава. Добра, не. Так. Хваля атруты. Збольшага ў мяне ўсё гэта ёсць. Гэта ж наш Гарет з першай локі. Гэта вось... тыпу з гэтых сікераў, так? Якія шукачы. Шукуны. Ну так, это ён. Заўвага Дандеда. Гэта дакладна могілкі. Ён бачны крыжы і ёсць варыянт адказ за Андеда. Зрабіць жест у бок могілак. Ці ён кагосьці закопвае альбо адкопвае. Ашуканцы. Не. Это тыя сікеры. Яны абшуканцы. Яны абшукваюць усё. Так. Давайте варыянт Андеда. Ён замірае. Потым павольна паварочыць да цябе. Яго голас спакойны, а яго дыханне спакойнае, а голас монотонны. Я павінен я павінен інсіст. Я павінен патрабаваць карацей ад цябе, каб ты паказаў хоць трохі павагі богаабуджаныя. Я закопваю маіх забітых бацькоў. Ён вяртаецца, каб працягнуць сваю задачу, але яго рытм парушаецца. Ён робіць паузу. Навісае цішыня, якую вельмі хочацца разбіць. Выбач, я не ведаў. Не, вядома, ты не ведаў. Богабуджаны. Я бачыў кроў шукачоў, якая цячэ ў пясок. Я шоў праз трупы палубы на ледзі помсце. Але калі вочы без жыцця калі вочы тваёй маці глядзяць на цябе без ніякага жыцця, я не ведаў. Я не ведаў, што за цемра ляжыць па-за межамі болю. А зараз я ведаю. Паспрабаваць яго гэта падтрымаць. Спытаць, хто гэта зрабіў. Прыслужнікі Далес. Я такія карысныя інструменты. Пачвары робяць, пачвары гэта, які, я так разумею, гаворка не пра людзей, вось гэтыя пачвары з бездані. Пачвары робяць усю гразную працу, а белыя трымаюць свае робы чыстымі. Вельмі зручна. Яны ўсё яшчэ там распаўсюджваюць свой смурод скрозь увесь дом. Паладзіны прыйшлі, каб вычысціць гэтую дрэнь. Так. У імя Люцыяна яны кажуць, а потым яны самі ў гэтае вераць. Так, ён варушыць цябе, яго вочы прабягаюцца па напалову запоўненых магілах, і ён выдыхае. Я той, хто маліўся. Бясконцая літані, я не ўпэўнены. Літанія, ён так і будзе? Ну, карацей, малітва. Колькі разоў я павінен быў колькі разоў я павінен быў маліць аб гэтым? Як шмат слёз павінен я быў праліць? Колькі я павінен зрабіць, каб богі мяне пачулі? Ён моцна выдыхае і глядзіць міма нас на бліжэйшы дом. У вас ёсць адчуванне, што ён хутка зламае рыдлёўку на дзве паловы.
Сказаць, што магчыма Люцыана і няма, але ты ўсё яшчэ тут, каб дапамагчы яму і шукачы таксама. No use for empty platitudes. Not from a walking skeleton chosen as the Seven's divine pet. Ён супер злы. Мне не патрэбны ніякія платіцюцы, я не ўпэўнены, як перакласці, але карацей, ну, мне просто карацей не патрэбны пустыя словы. Не ад хадзячага шкілета, які быў абраны семярымі, як святая, як святы пітомец. Ну, Swear you hear Gareth's pulse. вы можете паклясціся, што вы чуеце пульс Гарета, які прабягаецца скрозь яго, які бяжыць хутчэй, чым кожух, чым конь. Вы ніколі пра такое не чулі, але вы думаеце, што сэрца Гарета блізка да таго, каб быць разарваным. If you want to help, then you find the craven wight that ordered their slaughter. Anyone that stands between you Калі ты жадаеш дапамагчы, знайдзі гэтага белага, які загадаў іх забойства. Усё, што ставіць паміж табою і праўдай, неважна, пад якім сцягам яны ідуць, альбо за кім ідуць, забі іх, карацей. Make them bleed. Ой, перакананні мы слабыя. Давайте захаваемся. Тут важны момант. Я пагаджуся. Просто. Я не паспрабую яго пераконваць. His hand moves from his shovel to his sword. He wipes his forefinger along the blade, opening a bloody gash. He stares at the wound, then wipes the blood across his glistening forehead. Яго рука хутка рухаецца ад яго рыдлёўкі да яго мяча. Ён праводзіць сваім пальцам па лязу і адкрывае рану. Ён глядзіць на яе, потым выцірае кроў па свайму аб свой лоб. go to the house. Ідзі ў дом. Be the truth. Прынясі мне праўду. Так, добра. Together, man. 12 ўзроўні. Нормально так. The two paladins Gareth mentioned are arguing in front of the door. Два паладзіна, якіх узгадаў Гарет, стаяць перад дзвярыма і And look at you як гэта? Не скардзяцца, аргію, гэта слова вылетело з галавы, карацей, яны спрэчка у іх, яны спрачаюцца перад дзвярыма дома. Калі яны заўважаюць ваш, як вы падыходзіце, яны спыняюцца размаўляць і здзіўлена на цябе глядзяць. Сварацца, так. Ну, спрачаюцца. Так. Нічога ў іх набыць нельга нармальнага. Значит, што яны тут робяць? Мы ахоўваем гэты дом. Лепей драмацца адсюль падалей. Тут ёсць група маўклівых манахаў унутры, якія ўжо сёння адчулі кроў, а яны ўжо кагосьці там забілі. Яны ўжо забілі там. Яны ніколі нікога не забілі. Магістры, якія іх кантралююць, вось яны гэта зрабілі. Ты ведаеш Донну? Ён жа мухі не абідзіць, пакуль яны не прымусяць яе. Але, да таго моманту, як яны завярнулі, пераўтварылі ў маўклівага манаха. Але яны змянілі яе, і яна зараз ужо не Донна. Зразумее яшчэ, гэтыя бедныя істоты ўжо павінны быць забіты. Не, пачакаю, я ўпэўнены, магчыма, я ўпэўнены момант, іх можна выратаваць, калі ўся гэтая хрень з крыніцай будзе ўжо скончана. Іншы паладзін закотвае свае вочы і трасе галавою, калі паварочваецца да вас. У любым выпадку, гэта нашыя справы, не твае. Трымайся падалей ад дзвяры, і з табой усё будзе ў парадку. Сказаць, што можна не клапаціцца, мы разбяромся з монахамі. Ты не можаш гэтага зрабіць.
Яны былі людзьмі, якіх кахалі. Butcher them like cattle. Неправільна будзе забіваць іх як кэтл. Кэтл гэта ну рагаты скот карацей. Быдла, вось. Паспрабуем пераканаць, сказаць, што каб ён на гэтым падумаў, чтобы Донна жадала. Не атрымалася пераканаць. Ачапіся. He's upset enough about Donna without all this. Ты што не бачыш, што ён і як гэта і яму і так дрэнна за Доннай без усяго гэтага. I can't. That's Donna in there, but she was. А я магу проста абысці іх. Проста мне забіваць іх не абавязкова. Я магу падысці з гэтага боку. Давайте паспрабуем з гэтага боку. Просто падысці паглядзець, што я магу зрабіць. Не выглядае, што штосьці магло адсюль зарабіць. Ладно. Or forever? Feed them like pets? Get yourself together, man. Монахі там ціхія гэтага першага ўзроўня ўвогуле. То, па сутнасці, праблема паладзіны. Калі б я мог пераканаць паладзінаў, то было бы ўсё проста. Але я не магу. Нам пашчасціла, і мы атрымалі нейкі круты кінжальчык. It's a monster. Наколькі круты? Simple, all of them are. 12 ўзроўня, неблага. Эпічненькі. Так. Back off. Ну, мне придется биться, коли ждаю выканаць справу гэтую. Back off. Я могу просто распачаць бойку. Я просто распачну бойку. I can't. That's Donna in there, but Пачалася бойку. Вы бачыце паладзіны, але не пашчасціла вам сёння. Так, а хто у нас ходзіць? Так, Фейн. Іфан, выбачаюся, пераблытаў. Павук прыгожы, так, вельмі быццам бы з The Forest збег. Так. Давайте крыху дапамагчы тут. Давай. Бі. Яшчэ натхнення на ўсіх. Раз. Регенерацию можно кинуть. Не, пока не буду кидать. Магичная броня. Успышка. Ослепили. О, у іх, до речі, доволі мало. У іх магічної броні амаль не було, я не зауважив гэтага. Добра. А лячэнне, ты не можешь зараз лячыцца. Бывай. Цудоўна. І што я яшчэ магу зрабіць? Гэта броню фізічную накінуць на ўсіх. Prepare yourself. Плюс атрута. Рабіць, што пажадаеце з гэтым. Так, павучок. Right where I want you. Ёсць. Па сутнасці ўсё добра ідзе, мы спакойненька зараз іх накідаем. Раз. Два. Яны яшчэ аслепленыя, не могуць нармальна бачыць навокал. Б'юць абы як. Ну і нормально, працягваем. Регенерацию я накидывать не буду, я просто нанесу... Блин. Може маланочка, вось де маланочка моя. Вось ты. Я спіс прибрав? Не. Ён усё яшчэ на месцы. Просто може бути біле на білому. Блін, там може зусім дрэнна бачна.
Я просто не ожидаю дадаваць падкладку под гэта ўсё, потому что яна будзе квадратная такая, яна прям будзе залазіць. Але я ўсё дадаю пакрысе. Я зараз, каб вы разумелі, спіс справа зверху, ён пакрысе змяншаецца. Вы можа не заўважылі, але я кожны стрым пакрыху па пунктику яго змяншаю. Вось, правяраю, як нармальна ці не. Вось, пры гэтым я жадаю яшчэ, зараз давайте дадам одну штуку. Дзе яно было, каб, можа быць, аутлайн патрэбна падвысіць. Каб яно было больш бачна, вось так, я думаю. Бо чым менш яно становіцца, тым больш патрэбны аутлайн. Давайте, каб яшчэ супадал спіс, ну, назва. Зверху таксама такую же штуку зраблю. З мабільнага ўсё адно не бачна. Я так прыкладна і падумаў, што з гэтага самага з мабільнага не бачна, а з кампа зараз, калі ёсць каманда, то ў прынцыпе можна арыентавацца ў асноўным на каманду. Гэта просто патрэбна прыкладна, каб пабачыць тое, што вы ўжо ведаеце. Ну, тыпу, ну, просто агульнае мець уяўленне, што там адбываецца. Менш я, можа быць, яго рабіць не буду, але яно зараз хаця бы там умяшчаецца плюс-мінус. Вось. То бок, хацелася б, канешне, каб была каманда, якая магла закінуць, тыпу, поўны спіс, там, можа, файлікам які, альбо штосьці такое, таму што спіс можа расці бясконца, у чатку кідаць бессэнсоўна, таму што у чатка абмежаваная на даўжыню паведамлення, гэта немагчыма ў чат адпраўляць. Але файлік адсылаць, я думаю, гэта жорстка, ну, тыпу, мне платформа дакладна не дазволіць такога рабіць. Ну, ёсць свае абмежаванні. Вось, альбо зрабіць нейкі спіс яшчэ онлайн, які будзе ў Google табліца, якая будзе сама па сабе абнаўляцца кожны раз, так же сама, як вось мы зараз тыпу сядзім, каб гэты спіс таксама абнаўляўся. Гэта таксама можна зрабіць, але лянотна было, шчыра. Я з гукамі яшчэ на чацвер на галасаванні не разабраўся. Дарэчы, каб вы разумелі, учора на галасаванні быў гук, просто што я яго не пачуў. Трэба нешта круціць, таму што ён незаўважны, я яго не вылучаю і вы, хутчэй за ўсё, і не заўважалі таксама. Вось, калі я яго не заўважыў, то і вы дакладна не ведалі, што ён быў увогуле. Занадта ціхі, занадта невылучальным, трэба мелодыя, каб грала нейкая такая, як вылучальная. Добра, давайте просто скіпнем ход. Запаливаем яшчэ. Оп, нормально. Яшчэ што я магу? Накласці... На гэтага паладзіна не накладзецца, добра. Давайте чысты розум на Ифана. Гульня гучная была учора. Гульні учора, у прынцыпе, былі... Ну, яна ж не адладжана, але мне падаецца, вось цікава наконт гульні, якая канкрэтна была? Нейкая пэўная, альбо ўсе? Вось. Бо я трошки кручу з гукам, і глобальна, ну, налады ў OBS ніяк не змяняюцца, а вось гульні, яны ўсе гучаць по-рознаму. Вось. Кожная гульня мае сваю голоснасць у розныя моманты, і часта яны бываюць незбалансаваны, не прапрацаваны гэты момант. Гэта не заўважна, калі вы просто гуляеце, але калі гэта ёсць яшчэ нейкі... Калі яно ўнутры гульні ўсё прадумана, то ніякай праблемы няма. А вось калі ёсць стрымлер, то дадаецца яшчэ фактар, які трэба ўлічваць і яго пад кожную гульню сваю рабіць. DuckTales з дзедам. Я зацішаў яе. Я потым пераглядаў у навушніках нармальна, але моя жонка казала, што без навушнікаў на калонках, калі на планшеце там альбо на гэтым самым на ноуце, на такіх калонках не, там было слабенька. Потым стала лепей, калі я зрабіў цішэй, але ў пачатку было дрэнна. Хаця мне, ну, я ў навушніках потым пераслухоўваў нармальна. Карацей, дзіўныя рэчы. Так, я нешта... Давайте прокрутку не зробім. Блин, я не могу дацягнуцца нават ударыць. Давайте шчыт кинем. Блин, я не могу реально тут... Давай провокацию кинем. Спрацавала. Добра. Што яшчэ? Блин, тут реально мы такое месца абралі сабе для бойкі. Лухта нейкая. Давайте телепортацыя яго вось туды. Трошки больше месца яму. І вось зараз, калі ён на адкрытай мясцовасці, на табе. Астудзіся.
І. Ветер яшчэ. Маскіта ў табе. Улыч. І я яшчэ апошняе. Што я магу яму яшчэ апошняе? Вось, зямля. Бах. А чаму ён стаў нам ворагам? А чаму Гарат нам вораг? Я не разумею зараз, чат. Чаму Гарат нам вораг? Я для Гарата гэта раблю. Гарат просто пачаў змагацца з намі. Я не разумею чаму. Можа з-за таго, што я тэлепартнуў яго занадта далёк? Я не ведаю. Тыпу, ён... Я не разумею. Так, давайте падыдзем да Гарата і скажам яму, што даведаліся. Я зараз не разумею, што за хрень. Я літаральна гэта раблю толькі для яго. Smears of Добра, яшчэ раз. That thing isn't Donna. It isn't anybody. It's a monster, pure and simple. All of them are. Трошки станем вось тут. Fireball. Зараз Гарат не удзельнічае ў бойца. То бок гэта я нешта зрабіў такое, што прымусіла Гарата удзельнічаць у бойца. А чаму ты не можаш атакаваць? Дзіўна, я не разумею, што за хрень адбылася зараз, але ладно. Перагуляем бойку проста. Так, кидаем на паскарэнне, ёсць. Кидаем магічную броню. І натхнение. У нас застаецца яшчэ один пункт дзеяння, але мы захаваем яго на наступны ход. Далей. Паскарэнне на Ифана. Ифан, калі ласка. Будь хутчэй. Далей. Фізічная броня. О, я яшчэ на гэтага чэлу накінуў. Блин, я там яму бафаў накідаў, якія яму не патрэбныя. Запальванне. Оп. Ну добра, ну ладно. Так, я там дверь амаль выбил. Не подается своими ударами. Так. Пытаецца нормалізавалася. Гарат не удзельнічае ў гэтым. І гэта норм тады. Але гэта, канешне, было дзіўна. Охладили. Яшчэ больше льда. Заморозили одного, запаволили другого. Цудоўна. І вось вам не хапала вам павучка шкелетнага. Калі ласачка. Можете назіраць. Чисто розум на Ифана, цудоўна. Простреляю сквозь двух, цудоўненько. И добиваем одного из них. Есть. Раз. Гарат не удзельнічае ў бойцы ўсё яшчэ. Я просто подумал, может быть, забойство прымусіла яго, я не ведаю. Мне падаецца, тэлепартацыя насамрэч яго паўплывала. Чамусьці ранейка насамрэч. Давай бей. Давай бей. Ну, где там?
Ось. Ну, які трапяткі, я згодны. Ачмурэў. Так самае галоўнае, я сам сказаў, што тыпу ідзі разбярыся там, калі патрэбна, неважна, хто ён там ідзе, ён забіў усіх. А калі да справы дайшло, дык адразу, ну, не, давай не бей іх. Я буду абараняць іх. Не ведаю, я нават нічога не сказаў, ён проста пачаў удзельнічаць у бойцах, гэта прям дзіўна было. Я ўсё яшчэ не разумею, як гэта спрацавала. Так, ён загарэўся на працы. Цудоўна. Атрута табе на... Што яшчэ на ім? Магіі мы яго неблага прабіваем, але тут я... Это фізічная будзе броня, добра. Настраляем яшчэ крыху. Давайте вас с подскоком. Оп, ёсць. Так? Не, ён яшчэ жывы. Апошні стрэл. Так, бойка скончылася. Ключ ад фермы. Ёсць. Захоўваемся. Ну што, монахи? Emaciated of body and spirit, this silent monk stands straighter than the others, the remnants of military bearing clear in her posture. Бачна, што выпраўка ёсць ваенная у жанчыны гэтай. Магчыма, гэта Донна. Spoken of by the paladins guarding the door. Гэта в честь Сідона, аб якой казаў адзін з захоўнікаў. Гэта не жыццё. Her tears Смерть. flow along with her blood, yet even in the moment of death, Worms take you. the Добра. open, silent monk stands like a pillar of decaying flesh. So still it seems he is not even. Добра, поўнасцю ўсе He looks through your пазбаўляем іх ад гэтага нежыцця. this dwarven Это па сутнасці андэды сваёй. Сэнсе, яны там з чарвямі, по-мойму, у галаву ім пазакладвалі, і карацей, гэта проста зомбі. he does not resist in the least. Яны не супраціўляюцца нават. The silent monk, one of her hands trembles, twitching. It reaches out to you. Яе рука дрыжыць, яна працягвае яе да цябе. Яна, магчыма, не настолькі згубленая, узяць яе руку. Hand is cold and smooth, Яе рука холодная і мяккая. as if unused. Як быццам бы у парцалянавай лялькі. Looks into your eyes. Дрыжыць быццам бы непрызвычайна да рухаў. Яна пагладжвае твою руку і глядзіць табе ў вочы. Part, and her mouth moves. Did she whisper? Яе вусны раздзяляюцца, яе рот шавеліцца, гэта вось дзіўна. Ці яна шэпча выратуй мяне, Or, альбо забей мяне. or did you only hear what you wanted to hear in the whispers of the wind? Так. Альбо ты толькі чуў толькі тое, што ты жадаў пачуць у шэпце паветра. Забіць яе. Her eyes squeeze shut, and her whole body trembles. Іх няма чарвёў, гэта людзі, які пазбавілі сорса. Так? А мне падавалася, яны там... Дакладна. Яны трохі перарабілі. Ну, тыпу, яны не проста, рытуал, які прымяняўся там у магістраў, ён трошкі змяніўся. Яны раней было, тыпу, што яны робяць з людзьмі, вось там чэла, які ўнізе быў у вязніцы, там ён нешта з людзьмі эксперыментаваў, і ён там ім закладываў у чэрапы, і манахаў там было значна больш. Наверсе толькі было прысуджанне, то бок яны забіралі крыніцу і потым пачыналі укладваць штосьці ў іх. То бок гэта два этапы ў іх было. Можа, зараз, як бы я вось зараз праходзіў, я разумею, што такой сувязі няма, проста у мяне гэта адчуванне засталося яшчэ са старых версій. Это тое, што робіць з магамі ў Forge'й. Так, я вось гэтую думку хацеў сказаць, так, проста што ў раннім доступе было, яно адчувалася, быццам бы, што яны, там вось гэта падвал, ён быў трошкі зменены, і зараз у мяне ўсё яшчэ гэта дэталь, як я уяўляў, што як яна працуе, яна ўсё яшчэ засталася, але яна так ужо не працуе. Яна не супраціўляецца зусім нам. Добра. Ёсць ліст прачытаць. Мэйсі. Мяне паставілі тут і так. Я працую тут з цудоўным хлопцам, Джихад, яго імя. Ён ідэальны, ўсё, на што я спадзяваўся.
Альбо я спадзявалася. Гэта вось гэты джихад, зразумеў, гэта то есть ахоўнік і гэта яе ліст. Мы зараз на місіі, каб дамовіцца з некаторымі магістрамі наконт іх поглядаў пра магаў крыніцы. Ты ведаеш мяне, мяне зліць як это, я пачынаю зліцца, калі пачынаю спрачацца наконт базовых правоў з гэтымі тыранамі. Джихад і я доўга размаўлялі наконт гэтага апошняй ноччу, але і мы быццам дзве гарошыны у адным як ён плод, ну ладно, неважна, з нашымі погляды. Я знайшла ідэальнага чалавека, бла-бла-бла. Ліст ад Донны. Ну, выбач, ні джихад, ні цябе больш не засталося. Так. A spillage all over the floor. Нічога не бачу. Глядзі, можа, поўнасцю мясцовасць. Заплечнік не, з сабой не бяром. Злівацца ці злавацца, злуецца. Злуецца. Ёй не падабаецца. Ёй не падабаецца тлумачыць, што нельга просто так браць і забіваць. Ну, тыпу, трэба магу крыніцы, трэба паважаць, гэта базовыя, ну, гэта ўсё яшчэ людзі. Базовыя права чалавека, карацей. Вось гэта яе злуе, тое, што немагчыма іх пераканаць. Але з яе пераўтварылі у пэўны момант яе пераўтварылі у вось гэтага ціхага манаха. О, абутачак. Пры гэтым палепшаны. Вы паглядзіце, значна палепшаны. А як так? У мяне абутак 4-го ўзроўню, і зараз гэта я на 12 раптоўна скачу. Тут магічнай брані і фізічнай у 3 разы больш. Файна. Так, разбита лютня. Походжанне Люциана. Ось. Усё, мне падаецца, я тут прачытаў ужо ўсё, што можна. І вось. Тут размова пачалася з чырвоным прынцам. Так. Вуглы... Так. Вуглы рта Гарета паўзуць пакрысе лезуць уверх. Так же самае, як і яго бровы. Яны ўсе жывыя? Яны ўсе жывуць. Калі ты не можаш забіць іх, я іх заб'ю. Мы разбяромся з монахамі. Ну то бок ён пачаў яшчэ, калі я толькі зайшоў. Ён начиняе гэты самы шафы, правярае ўсё. Ён чыняе кнігі і кідае іх на падлогу. Не просто стой тут, шукай. Што мы павінны шукаць? Гэтыя пачвары не працуюць самі па сабе. Гэта, ты ведаеш, гэта лепей, чым хтосьці яшчэ. Хтосьці даў загад. Яны павінны былі пакінуць хоць нейкі знак, нейкую падказку, якая падказала бы, хто яны такія. Яны заўсёды гэта робяць. Белыя вельмі ганарацца сваёй жорсткасцю, настолькі задаволеныя сабой. Так. Прапанаваць яму это... Мы пошукаем. У гэтага монаха можа быць. Не? Я ж усё ўжо абшукаў. Не? Ну реально, я ж усё праверыў. Ці ёсць штосьці, што я не праверыў? Где ты? Где ты, чел? Ось он ходит. Ну, чел, мне падаецца, я ўсё пашукаў.
Ну реально, я ўсё гэта глядзеў ужо. А што ты ад мяне чакаеш? На Bridge Constructor Portal отправляется 10 тысяч. Не халера сабе. Дзякуй вялікі. Мне падаецца, я агледзеў. Блин, чел, ты вар'яцееш там пакрысе. Праз паўгадзінкі будзем разыгрываць ключ на Mio Memories in Orbit. Калі вы яшчэ не зарэгістраваліся, у вас ёсць яшчэ паўгадзінкі. Будзе працаваць так же самае, як рулетка. Я просто скарыстаюся рулеткай, і там будуць нікі тых, хто не нікі, а лагіны тых, хто запісаўся. Я выкарыстоўваў для гэтага лагіны для рэгістрацыі, таму што лагіны унікальныя, а імя можна змяніць. Вось такая штука. Bridge Constructor Portal атрымлівае яшчэ 10 тысяч. Дзякуй вялікі. А чаму я гука не чую? Дзе мае алёрты? Чат, вы чуеце алёрты? Бо я не пачуў абсалютна. Абсалютна прям 0. Это было дзіўна. На другі як мінімум. Блин, я не ведаю, што я шукаю-то? Ну, я не ведаю. Ну, уважлівасць давайте на Ифана. Ён на самы уважлівы яшчэ пашукаю. Раней ледзь чуў свой, зараз не чуў. Вось мне падаецца, яны быццам бы як цішэй сталі. Давайте-ка алёрты я крыху падвышу да мінус 14. Яна была мінус 18. І ўсё, весь гэты час ён быў мінус 18. Просто незразумела. Я зноў жа, я змяняю налады гукаў. І можа па-рознаму працаваць. Опа. Ювелирная скриночка. На тест отправляется 50. Ну, тиховато, конечно, не? Чутно было. Але, ну, тиховато ці не? Мне падаецца тиховато прям. Потому что я ледь ну, зауважил. Я, может, нават яшчэ вышэй падаб'ю. Хотя, может быть, у меня мониторинг зменены. Дайте-ка налада. Не, подается нормально. У навушниках нормально. Быццам раней гучней было. Вось у меня таксама адчуванне, але я нічога конкретна алёрты павінны былі застацца, як і былі. Можа быць, яны на фоне іншых гукаў змяніліся, то бок яны сталі цішэй. Такое магчыма. Такое магчыма. Я зараз зрабіў яшчэ гласней алёрты, яны мінус 10 зараз, яшчэ 4 дБ дадаў. Але гэта ўжо павінны быць прям голасныя алёрты, заўважныя. Просто по ідэі мне ў моніторинг ідзе тое ж самае, што і вам. Во, вось зараз салідны гук. Прям салідны, заўважны. Так. Блин, я не ведаю. Я не ведаю. Я не ведаю, што ён мяне ждае. Ну, типу, ён ждае, каб я знайшоў хоць штосьці. А я ўжо ўсё знайшоў, што можна было знайсці. Я, можа, не прачытаў чагось. Давайте-ка па апошняму падабранаму. Ну, толькі ліст гэтай дзяўчыны і ўсё. Проверим паладину. Не, я не бачу. Просто ні халеры няма. Я амаль здаюся. Давайте книгу гэтую пачытаем. Але гэта просто кніга.
І ўсё, і вось яшчэ адна кніга. І ўсё, кнігалера няма у доме. Што за хрень? Хуйня. Што пачалося? Не, ніякай інфармацыі новай. Там абсолютно просто кнігі і кнігі. Я, можа, зламаў неяк квест? Tell me you found some. Блин, я не ведаю. Так, давайте-ка уважливость проверим. Виц просто прям шаленый у Ифана, правильно? Виц, вось. Зауважать пастки и схованные скарбы. Ну, зламаў, может быть, зламаў, так. Вось, уважливость яшчэ 16. Яго. Калі дадаць заклён, то там солидная такая уважливость атрымліваецца. Вось он. Тады у яго від становіцца 22. І калі ён з гэтым не можа заўважыць, то, ну, вы бачыце, у цябе павінны быць персонаж толькі з гэтым параметрам. Не, ну калі Ифан не бачыць, то ніхто не бачыць. Просто ніхто не бачыць. Я пайшоў далей, я не бачу. Я не ведаю, у сваім праходжанні я пераканала яго ад помсты. Ну, у мяне просто перакананне, гэта прям вельмі дрэнны параметр зараз. Мне з гэтым патрэбна нешта рабіць. Lucky find. Bury in the past. О, я просунуўся у гэта самае. Мы знайшлі пальчаткі, магчыма, якія належалі таму, хто забіў яго бацькоў. Мы звонку ўвогуле знайшлі іх. Пальчаткі Джонатана. Давайте. Я просто думаў, у хаце трэба шукаць. You found something. Так, показаць на пальчаткі, якія ты знайшоў. Белага магістра, дакладна. White gloves, worn only by Dallas Белыя пальчаткі, якія носіць толькі эліта Далес. JB. З ініціаламі JB. Яны належаць Джонатану. Што? This is what trust has brought me. Not peace, not friendship, not the seven. Вось што давер прынёс мне. Не спакой, не сяброўства, нават не... так, надпіс, не сяброўства, нават не Seven Graces. Ну, блин, карацей. Просто смерць. Gareth takes quick, tiny paces. А хто такі Джонатан? Я памятаю, хто такі Джонатан. Then he smiles, a thin, frightening smile. Так. Ён робіць хуткія маленькія крокі. Наперад і назад, і потім усміхаецца тонкай пужаючай усмешкай. Both know what comes next. Ты ведаеш, што будзе далей. Than dead, and you'll bring me proof. Ты заб'еш Джонатана і прынесеш мне доказ. Сказаць... Так, добра. Інтэлект, паспрабуем пераканаць інтэлектам, не атрымаецца ні халера ў мяне. Сказаць, ці каб ён паглядзеў на ўсё, што ён дасягнуў. Адно неўдалае дзеянне можа разваліць усё. Праваліў. The seekers. Шукачы. Gareth holds his hands up to his face. Ён працягвае рукі да свайго твару. Хто такі Джонатан? Мы сустракалі ўжо Джонатана, не? JB вось гэтага. У мяне з імёнамі праблема, магістра такога я не памятаю, нешта такое. Так, ён трымае, падносіць рукі да свайго твару. Пад яго пазногцямі знаходзіцца шмат бруду. Так, мазолі бачна, што як это, ад яго актыўнага раскопвання бачна мазоля. І траўма на яго пальцы, якую ён сам сабе нанёс. I've accomplished more than I could have imagined. Так, я зрабіў больш, чым я мог калі-небудзь уявіць. Done. Я заслугоўваю таго, каб справядлівасць была выканана. Will not be done by your hands, then it І калі гэта зробяць не мае рукі, то гэта будуць свае. Добра, мы пагаджаемся. Holds his hands up to his face. Dirt clings to the underside of his nails. Grooves on his palm remain. do it then. Добра, мы пагадзіліся забіць Джонатана, я не ведаю, хто гэта, блин, нахрен такі. І гэта яго сябра. Джонатан, сябра.
Ну, можа, мы даведаемся, што там Джонатан жадае, і мы зможам гэта неяк медыятарам тут пабыць у гэтай сітуацыі. Блин, тут яшчэ ёсць месцы, якія... То бок, вось гэтая выспа, якая асабістая, так? Па сутнасці ніяк не звязана з іншымі лакацыямі. Вось гэтая асабістая выспа. І вось гэта асабістая выспа. Тут 3 месца, як бы, раскол такі моцны, які ніяк не звязаныя штукі. What's this? I found Оп. something. Опанькі, є што выкапаць. Што, паспрабуем сюды перасунуцца? Тут таксама паглядзім, што тут ёсць. Так, тут таксама лечыцца нельга. Бойкі не будзе? Дзіўна. Можна перайсці далей. І прабрацца ў гэтую лакацыю ўвогуле. Вось у гэтую частку раскінутай лакацыі, разбітай нейкай. Але я не сюды ішоў. Ладно, это не тое, што я чакаў. Я думаў, што я тут нешта знайду карыснае. Валім адсюль. Не, я сюды не пайду. Я ў цёмныя ямы Black Pits адпраўлюся. Я ж правильно иду хотя бы? А то я тут выходжу. Так, подається правильно. This magister didn't die by a sword anyway. Something's afoot here. Штосьці забіла гэтага магістра. І гэта быў не меч. 13 ўзроўні тут пачвары пайшлі. Добра, будзем далей біцца. Блин, мы 11, лезем у 13 ўзроўні. Может быть, я памылку раблю. Так, тут бойка, магістры б'юцца з пачварамі. Бездані. Добра, дапамагаем магістрам. Пакуль з пачварамі не разбяромся, там будем паглядзець. Добра, гэта ёсць. Давайте павучка ствараць. Павучочак. І я... Розум. Так, розум на Іфана. Іфана забярэцца наверх і будзе расстрэльваць усё. Павучок. Адцягваю увагу. Далей паляпшэнне. Натхненне. Магічная броня. Паскарэнне. Наш класічны старт. Ёсць, дзякую вялікі. Канец хода. Чырвоны прынц. Чырвоны прынц можа скокнуць адразу ў самую бойку. Так і зробім. Далей. Выклікаю рэактыўную броню. Выбухнуў сваёй жа фізічнай бранёю, каб нанесці пашкоджанне навокал. Цудоўна. Вынес полностью фізічную броню яму. Конец хода. Ты перасунься, калі ласка, наверх. Отсюда ты будешь больше корыстным. Настреліваем зверху. Крыт. І больше не будзе хода. Так, добра, на потым. І вось яго ход пачынаецца. Цудоўна. Зараз будем далей настрэльваць. Раз. І два. Яшчэ. І на трэці яшчэ хопіць. І заб'ем гэтую здаравенную пачвару. 7500 досвіда. Гэта, дарэчы, ну, малавата, нам яшчэ шмат так, але няблага. Штосьці. Магістры не тое, каб даюць рады самастойна, калі б мы не ўмяшаліся, то яны б памёрлі. Таму што іх па сутнасці раскідваюць даволі. І калі з сабачкамі яны яшчэ могуць даць рады, то вось з гэтымі здаравенымі дакладна не. Бліц атака, калі ласка. Я падыду бліжэй.
І ось зараз будзе стака. Ёсць. Блін, нават з моєю допомогою, магчыма, яны памруць. Але не вельмі я пераймаюся за тых самых. За магістраў, шчыра. Памруць і памруць. Подбежим ближей. Так. Подобраліся. Давайте дапаможем аднаму з іх, ухіленне накладзем на яго. І рэгенерацыю няхай. Можа быць выжыве. Хаця б адзін з іх будзе з кім паразмаўляць. Павучок, калі ласка, ідзі на дапамогу. Удары ты не зможаш, але хаця б прыйдзеш туды. Некраполамі наклалі на павучка. Добра, стаіш тут. Ось таго накідаем яму. Раз. Ёсць. Добра, падыдзем. Блин, пераляцеў, вось жа мудак. Чай, усё гэта магістр памрэ. Не? Магчыма выжыве? Тут хрен разберэш. Не-не-не-не. Хаця б адзін магістр, і мне цікава з ім паразмаўляць. Не змагу рывок так зрабіць. Добра. Давайте тады. Тады. Блин, мне няма магчымасці сысці ўніз, так? Это будзе згублена. О, як далёка абыходзіць. Ці магу я просто падыйду сюды. Так, мне няма магчымасці штосьці зрабіць. Давайте броню накінем на аднаго з магістраў. Так, вось ён тут ляжаў. Вось гэта. Цудоўна. Можа яшчэ... Усё яшчэ можа быць выратуем. Ёсць. Атрута на іх. Я не ўпэўнены, што на іх атрута, дарэчы, працуе. Нават калі працуе, то без розніцы. Давайте полымем. Полымі дакладна працуе. Нешта я там... Так, імун у гэтых. Добра, а вось у гэтых імуна няма. Ну, я там лухту карацей зрабіў трохі. Я, падаецца, забіў аднаго з магістраў, так? А не, ўсё яшчэ там ляжыць дзесьці. Добра. Пакуль ляжыць, спрабуем забіць здаравяка. Ён шакаваны, цудоўна. Давайте яшчэ і вось так. Накладзем статус. Оп, і запаволена. Павучок працягвае рабіць сваю справу, просто біць. Усё, адзін магістр ужо помер. Усё ж таки помер адзін. Я ратаваў, як мог. Ён і так доўга працягнуў, шчыра, там прям з запасам яшчэ. І насамрэч у мяне няма... Я не магу выбрацца адсюль. Я як заскочыў за нашага яшчура, так і не магу выбрацца зараз адсюль. Раз. Два. І три. І забілі яшчэ. Цудоўна. Ёсць броня трошки. І зараз бы прыдумаць нешта. Давайте уважлівасць для Ифана. Потому что мы за Ифана будем перасоўвацца на новую кропку і будем змагацца з іншага месца. На гэтую пачварку я даб'ю яе за клёнам. І застаецца адзін вораг толькі. Ёсць. Дзе там апошні? Вось там гэты чал знаходзіцца. Ці ёсць нейкія заклёны, якія я магу туды ўдала кінуць? Вось гэта. Моцная маланка.
Шокований. Цудовно. І хопить. І паучок зник. Добро. Без паучка обойдемся. Пересовываемся за Ифана и добиваем. Пересунулись, атаковали. Готово. Малайчинки мы. Та магістра еще и живая засталась, арбалетчица. Так. Червоний принц, Калялска, вернися до всей группы. Есть. Об'єднали. Осталось тільки обобрати всю эту справу. If the Magister is feeling gratitude for your help, Коли я відчуваю удячність за твою допомогу, на її зморочному тварі це не бачно. Іди далі. Гэта удяка? Гэта вось удяка, божухна. Якая удяка? Удяка, мудяка. Гэта падзяка яе такая. Цудоўна. Абсолютно пофиг їй насамрэч той, што я їй дапамог. Так. Мёртвые жыхары. О, яшчэ гэтага мёртвага магістра можна шукаць. Ну-ка, што ў цябе там ёсць? Нічога. Цудоўна. Ці ёсць што-небудзь, хоць што-небудзь, хоць дзе-небудзь? Я не бачу нічога. Абсолютно пусты дом, можна сказаць. Мёртвыя магістры, мёртвыя пачвары бездані, працаўнік. Таксама мёртвыя. Нічога. Не халеры голосна сабака там на фоне. Some slain by Voidwoken. Others, perhaps not. Зараз яшчэ лета будзе і карацей акенца будзе адчынена. Больш шуйна, што адбываецца навокал. О, дакладна, тут жа я ж магу духаў бачыць. Я забываюся пра гэта. Гэтага мы ведаем. Вось яшчэ дух ёсць. Давайте прабежымся трошкі назад. Можа быць, гэта важна. Вось тут чалавек хаваўся. Што ты раскажаш? the spirit of a woman cowers before you. She Дух жанчыны хаваецца перад вамі. desperate effort to stop Яна... Яна трымае руку каля свайго твару, спрабуючы не плакаць. Каб стрымаць свае гукі. catches her eye. Terror Яна заўважае нешта. slips to the floor, screaming. Жах напаўняе яе, і яна падае на падлогу, крычача. Яна апошнія моманты яе жыцця, гэта яна бачыла, як пачвары бездані да яе дабіраюцца. Так, і вось тут яшчэ дух ёсць. The spirit of a matronly woman stands before you. She shakes Дух жанчыны стаіць перад вамі, яна хістае вашою галавою, як яна безгучна спрачаецца з кімсьці, каго вы не бачыце. sound catches your ear. The rasp of metal upon Ціхі гук трапляе, вы заўважаеце ціхі the гук. spirit's eyes bulge. Гук метала па скуры. Гэта дастаны меч. Гук, як гэта, вочы яе напаўняюцца панікай. Яна падымае свае рукі, спрабуючы сябе абараніць. Паназіраць за сцэны далей. Green blade cuts through the Небачнае лязо праразае паветра з гукам, і дух падае назад. Срэбраная лінія праразае яе торс. Ось так яе забілі. Это былі ўжо магістры.
хутчэй за ўсё былі магістры, не факт яшчэ. Але высокая верагоднасць. Неблагая кераса. Давайте-ка аддадзім яе чырвонаму прынцу. Чырвоны прынц, дарэчы, як так у цябе справа там? Я памятаю, што мы чырвонаму прынцу пазмянялі ўвогуле набор... Воу! А чаму такая розніца? Яго просто... Бягучая кераса... Ага, гэта з 8-го ўзроўня на 13 мы скочам. Просто брані ў 2 разы больш, там больш, чым у 2 разы. Так. Ну добра, мне падабаецца яна. Ян павінен яшчэ брутальна выглядаць. А не, чаму яна боун керас называецца? Вы паглядзіце на гэту браню. Які? Ну які? Дарэчы, трэба оверлей прыбраць. А то ламае крыху. Ось. Адрамантавалася? Адрамантавалася. Сабаку чую вельмі моцна. Ну вось калі я маўчу, не прабіваецца. Я не ведаю. Вы чуеце сабакаў на фоне? Яны прям лаяць, лаяць. Заліваюцца, і мне вельмі скрозь навушнікі нават чуйна. Не чуеце, цудоўна, цудоўна. Таму што зноў жа адна з наладаў гукаў менш нейкі дадатковы. Мяне можа быць чуйна трохі з рэхам, але ў мяне вельмі высокая рэха ў пакоі. Але неяк так атрымалася, што не чуйна дадатковых гукаў акрамя майго рэха. Вось, так што, ў прынцыпе, мне падабаецца бягучы сетап, я ўсё яшчэ пакуль эксперыментую, але паглядзім. Так, яшчэ магістры. І зноў забітыя... Гэта ўвогуле поўнасцю забіты ўсе клінкамі. Пачвары бездані ў перамежку з мёртвымі людзьмі, ну, увогуле цывільнымі. І магістры, бачна. By Voidwoken, who were killed in turn themselves. It doesn't have a seam. I can't. Just get it. Там гукі нейкія ў пячоры чуйна. Я не павінен іх, па ідэі, чуць. Таму што бачна на мапе, там яшчэ месца засталося. Так. Это ўсё. Так, чаму я за чырвонага прынца хаджу? Так, пакажыце-ка мне ўсіх мёртвых тут. Дух археолага. Опа, вось гэта цікава. Дух жыхара. Дух дыверфійкі. Глядзіце на сваё цела і на тых, хто... ну, і каханы, ну, і сям'і. Трохі мудрых слоў табе, сябра. Ніколі не давярай магу крыніцы, яны прыносяць толькі смерць навокал сябе. Спытаць, што здарылася, яна дапамагала магу крыніцы? Не я. Это былі мае суседзі. Мяккія сэрцы і мяккія розумы. Яны такія. I did the right thing, let the Majesty know what was going on. Я зрабіла правільную рэч. Я сказала магістрам, што адбываецца. Але калі яны прыйшлі да яго, ён прызваў усіх гэтых пачвар. Магістры былі занадта тым, каб дапамагчы самім сабе, каб выратаваць мяне і маіх. Забіваць гэтых пачвар магаў крыніцы. Ну, карацей, яна, па сутнасці, за яе, за гэты дварфік, яна нават пасля смерці лічыць, што зрабіла правільную справу, але насамрэч яны ўсе памерлі за яе, літаральна. Набліжаецца час рулеткі. Дзякуй вялікі. Яшчэ ну, добра, я паспрабую прасачыць, тут 6 хвілінак засталося, хутка будзем круціць, вырашаць, хто перамог. Хутка будзе. Так. Добра, не будзем нічога казаць. Давайте абмяркуем з іншымі.
source may have caused this, but Магчыма, крыніца гэта ўсё і выклікала, але толькі крыніца можа ўсё гэта выправіць. Магістры слепыя, ну, занадта слепыя, каб гэта заўважыць. Source can be used for good or ill. Крыніцу можна выкарыстоўваць як для добрых рэчаў, так і для дрэнных. Гэта тое, што патрэбна зразумець магістрам. Nothing's all good, sure as nothing's all bad. Нічога проста, няма чыста добрага, няма нічога чыста дрэннага. Мы не можам проста кінуць увесь сусвет у Форт Джой. Ну, в прынцыпе, мы тут усе згодныя. Забітыя жыхар. Па сутнасці, магістры ўварваліся сюды, пачалі забіваць усіх, і калі дабраліся да мага крыніцы, ён па сутнасці пачаў з імі змагацца і карыстаць крыніцу, а гэта выклікала пачвар бездані, якія, ну, яны прыйшлі на гэтае самае, на карыстанне крыніцы, і пачвары бездані пачалі прарывацца і забіваць астатніх. Вось прыкладна такое. То бок разня пачалася з таго, што за канфлікты магістраў і гэтага, і мага крыніцы. Вітаю, паладзін, вітаначкі. Я тебе папярэджу, незнаёмец. Сыходзь і выбірайся, разверніся і выбірайся адсюль, пакуль ты не жадаеш скончыць, як гэтыя здраднікі. He throws a kick into the ribs of a nearby corpse. Ён б'е нагою у бліжэйшы труп. Так. Што яны зрабілі, каб гэта заслугоўваць? Тое, што яны заслужылі, гэта значна горш, чым тое, што яны атрымалі. Гэта людзі дапамагалі магам крыніцы. Магу крыніцы. Добра, магістры памёрлі, дзякуючы таму, што яны таго, каго яны хавалі. But the Voidwoken wrought destruction in the area. Ён паказвае, што пачвары бездані зрабілі на гэтай лакацыі. Яны прымусілі нас. Нам патрэбна было зрабіць усё, што мы зрабілі тое, што было патрэбна, каб стрымаць гэтую псуту пад кантролем. Блін. Мы можам забіць яго альбо пакінуць як ёсць. Ён мудак. Ну, типу, ён то так мудак. Просто зусім не разумее гэтага. Так-то нам-то ён нічога зрабіць не можа, ён 13 ўзровень. Ну ладно, у нас просто чацвёра, так там ўзровень да ніжэй. Адзінае, што мы лепей зброя, больш здольнасцяў, гэта ўсё. Не туды беги. Это что, нафтовая вышка? Тут нафту сдобывали? Ну, это просто литерально нафтовая вышка. Дается. О, яны тут збираюцца забіваць, так захаваемся. Казнь адбываецца. За 2 хвілінкі будзем круціць рулетку і вызначаць, хто у нас пераможца. Так, пачакайце. Пачаў цягнуцца і расказваць адначасова. Будзем карацей круціць рулетку праз літаральна пару хвілінак, можа праз хвілінку, і будзем вызначаць, хто атрымае ключык Mio Memories on Orbit. Калі ў нас не будзе гэта самае, калі ў нас не будзе таго, калі той, хто пераможа, будзе адсутнічаць у чаце, мы дадзім яшчэ пару стрымоў чалавеку заявіцца на гэтых самых на стрымах. І калі ўсё яшчэ чалавека не будзе, будзем перароліваць. Гэта на выпадак, калі такое можа здарыцца, такое можа здарыцца, насамрэч. Вось, што я паспытаю? Калі чалавек, які пераможа, я паспытаю гэтага чалавека напісаць мне ў лічку на твічы, вось, з сваім эмейлам, куды выслаць ключ. Альбо я, можа быць, прямо ў лічку і скіну. Хаця лепей гэты самы эмейл. Ну, паглядзім карацей. Глядзіце, які варыянт будзе бяспечны. Пошта можа быць нейкая спецыяльна толькі для гэтага і створаная. Там глядзіце, тут галоўнае, каб чалавек. Адзіны спосаб, які я магу праверыць, гэта чалавек, які на твічы зарэгістраваны, каб ён жа мне напісаў у лічку на твічы. Толькі такім чынам я магу гэта вызначаць. Гэта можа быць вадакачка, і тады яна выкачвае чорную ваду, вельмі падазроную. Это вельмі падазрона. Так, я зараз на усялякі выпадак. Я, по-моему, сябе для прыклада вам дадаваў. Вось.
Так, я себе со списа прибрав. Васа качка. Такі вона там чорна, прям така вельмі нафтового кольору. Ну, лепей нікому не казаць, то мене яшчэ прийдуть розныя, тому що нафту у нас знайшли. Так. Рэлеф, край смерцю нейкіх сялян. Мы зноў дыскалізм? Не, гэта я не караю. Гэта людзей караюць, я прыйшоў на казнь просто. Я бачу, што тут адбываецца. Я ўсё забываю, як лічыць таго чалавека, які казнь гэту выконвае. Executioner. Так. Давайте я загуглю прям. Усё, карацей, просто крутім рулетку, а потым будзем разбірацца, як яго там клічуць. Зараз я рулетачку вам падрыхтую. Спачатку мы разыгрываем ключик, а потым ужо мы будзем круціць рулетку на тое, што ў нас там, боже, на гульню на чацвер. Так. Экзекутор гэта кат. Блин. Я дякую. Я прям реально забываю. Так, нешта сайт подвис. Зараз. А дзе, блин, малюнок? Добра, ёсць. Якой ж реклам на гэтым сайце. Добренько, зараз я вам переключу сцену. До речі, Пікервілл вярнуўся. Ім зноў можна тэарэтычна карыстацца нармальна, але... до речі, тут же ж налады іншыя. Блин, мне добра было бы, каб гэта налада была аднолькавая паўсюль. Ён же фільтры гэта ўсё не пераносіць, правильно? Фільтры... не, тое ж самае. Тая ж самая штука тут. Добра, файна. Файна, што мікрафон паўсюль аднолькавы. Добренька, я зараз бяру спіс людзей. Ну, дзе ён? Чаму не адчыняецца? Пераправляю спіс на месцы, цудоўна. Гэта нашыя людзі, якія жадаюць паўдзельнічаць. Зараз я іх... тут як не ператасую, ўсё роўна будзе адно і то ж прыкладна. Добренька. Круцім. Глядзім, хто пераможа. Ілья Гродна, калі ты ў чаце, калі ласка, напиши мне у прыват, у лічку просто. Калі ёсць нейкія праблемы, то пішы ў чат. Мы цябе будзем лавіць, калі ты зараз не ў чаце, мы цябе будзем лавіць яшчэ, я віншую цябе з перамогай. Будзем лавіць цябе яшчэ пару стрымаў, калі я не бачу цябе сёння ў чаце, калі ты тут просто луркаеш, што калі ласка, Ілья Гродна, адпішыся. У цябе ёсць пару стрымаў, то бок гэта стрым, яшчэ можа быць панядзелак, аўторак. Калі не, то я буду просто перакручваць рулетку. Вось, там уже будзем вырашаць, карацей. Просто вылучу яшчэ адзін раз, будзе яшчэ адна спроба. Пішы абавязкова, інакш магчымасць ключик можа уйсці камусьці яшчэ. Вось. Добраненька. Пакідаю пакуль я гэта так. Адзінае, што я, можа быць, я вось думаю, дайце падумаць. Можа быць, мне патрэбна паведамленне, запыненае паведамленне, неяк змяніць, каб калі што Ілья Гродна праходзіў міма. Давайте я змяню пераможца. Ключ атрымлівае ключ на... Давайте я зараз паведамленне напишу і мы... Альбо не. Не, карацей будем просто казаць. Я спадзяюся, што Ілья Гродна
што яшчэ адпішацца альбо з'явіцца ў бліжэйшы час, але калі не, то не. Будзем перароліваць тады. Так, добранька. Зараз нам патрэбны хейспіннер. Хейспіннер. Так, зараз гэта прыйдзецца яшчэ пакуль хейспіннерам, я пакуль абратна на Пікервіл не пераехаў. Пікервіл у пэўны момант не працаваў, там былі праблемы тэхнічныя. Ну, у сэнсе, што яны пазбавіліся фішкі, дзякуючы якой мы ўвогуле ўсё нашае галасаванне працавала. І тады прыйшлося раптоўна і імгненна пераносіць на іншае, шукаць іншую хрень, якая падыдзе. Вось, зараз, оп. Вось он наш, ты дадаш, не? Дадалі. Вось, ёсць спіс. Прыбіраем з яго у нас усе нашыя капы. Капы, вось раз кап. Эліас у нас таксама капам будзе. Эліас, дарэчы, ну вось некаторыя капы прям не прасоўваюцца, я нават не ведаю, можа быць, варта паглядзець, хто на іх галасаваў, можа быць, і у людзей ёсць жаданне перанесці на штосьці яшчэ, таму што я не бачу, каб яны прасоўваліся наперад, і калі яно так будзе вісець, то яно проста ніколі з гэтага спіса не знікне, таму што мы яго ў рулетцы не разыгрываем. Нават маленькія гульні могуць выйсці са спіса, а вось такія, якія мы не круцім, як бы не могуць. Вось. Машнінскі на выходных будзе глядзець фільм «Купала», завітвайце. Раю, ідзіце паглядзіце з Машнінскім. Так, а я возьму і яшчэ наверх змяню знешні выгляд, як он там мяняецца. Давайте сёння будзе, якая-нибудь такая, не ведаю нават, вось такая давайте будзе тэма. Мне просто падабаецца, калі кантрастнасць высокая, а не павольная. Прасуну калі дайсы будуць. Добра, ну і там некаторыя просто капы, а некаторыя капы, мне падаецца, не прасоўваў. Можна перанесці дайсы з XCOM на Эліас. Я XCOM прасоўваць дакладна больш не буду. Добра, як скажаш. Давай перанесем ужо трошки пазней, ну зараз дакладна гэтага рабіць не будзем. Перамяшаем. Паехалі. Віншую Half-Life Diffusion. Half-Life Diffusion перамагае, і у яе мы будзем гуляць у чацвер на наступным тыдні. Я зараз яе запишу. Як пераможцу. Які XCOM? Там, по-моему, першы прасоўвалі, не? Я магу памыляцца. Так, мне патрэбна Half-Life HL Diffusion. Вось ён ёсць. Вітаю, віншую містера Сінкера і Ольвіна з перамогай гульні. Я зараз запишу яе ў лідары. Яна яшчэ ўсё, што там засталася, я зараз пакуль записываю яе. Так, пакуль записываю. На жаль, гэтага працэса я аўтаматызацыю не рабіў. Але варта можна было бы і зрабіць, таму што гэта займае пэўны час. 55 тысяч. Вельмі няблага. Вельмі няблага. Так, і сёння у нас 27 і 12:09. Няхай будзе так. Ёсць. Цудоўненька. Зараз я спіс і вам абнаўлю. Па ідэі ўжо яна павінна была знікнуць. Яна ўжо не лічыцца там. Так, триггер. Ёсць. Спіс абнавіўся. Я не памятаю. На другую частку ремейку. Выбачаюся, так, я дакладна не памятаю ўжо. Давай зараз тады перанесем пункты. XCOM 2 там быў, так? Блін, а ён праз дэфісік можа. Блін, а як там напісано там быў? Чаму? Гэта я сярод пераможцаў шукаю, чаму я знайсці не магу. XCOM 2 я бачыў, але пачакай-ка, я бачыў Лепуса і Орыла там толькі. Ну і ёсць яшчэ старыя пункты 7500 даўным-даўно. Я тады, можа, цмок, я не магу... просто XCOM? Не, я... Ну так, я бачу, што XCOM
Просто я бачу, не бачу цябе там, на жаль. Гэта было яшчэ да таго, як я палепшыў гэта самае. Ну, тут толькі другія XCOM ёсць. Больш няма. І гэта было да таго, як яшчэ ты на пачатак прасоў. Вы бачу, я там не змагу раздзяліць твае пункты ад іншых пунктаў, таму я пакіну як ёсць, добра? Ну, тыпу, яны там застануцца. Так, закидывалі, я бачу Лепуса і Орела. Яны закидывалі, прасоўвалі. Так што не, яно застанецца як ёсць. Ну, гэта вось на такі выпадак і вельмі карысна, што я записываю канкрэтна, хто закидываў. Таму што блытаніна была бы лютая. Так. Добра, працягваем. Лязок ката. Так, мы верну. Так, все нормально, все стримится. Перепроверяю гук яшчэ на усялякі. Так, ён на месцы. І гук на месцы таксама. Лязок ката опускаецца, он трымаецца у дюймах над каля шыі маладой жанчыны. Бліжэйшы магістр працягвае малітву з усім наткненнем. Так, with all the passion of the nearby magister drones a prayer with all the passion of a silent monk's empty gaze. Что? Ладно, пропускаем просто сказ. Инквизитор магистров. И молитву каратей читаю. Можна скончыць містик, можна скончыць яго малітву за яго. Ну не, няхай не працягвае. Спытаць, што яна зрабіла. Так, у нас варыянты. Першае, звярнуцца да магістра, што у чым яе вінавачваюць. Другое, спытаць, што тут адбываецца. Тут паўным-паўно магістраў і пачвар, то бок пачвар і пачвар. Трэцяе, назіраць, ціха назіраць. Гэта мы не павінны тут перашкаджаць. Скончыць малітву за яго. І пяты варыянт, разгарнуцца і проста адправіцца па сваіх справах. Я там, до речі, пропустив на Last Train Home у Трайласі 500, дякую велике. І віншую, Ольвін. Віншую Half-Life Diffusion, я, коли не помиляюся, голосував, так? Давайте, карацей, спитати, що тут відбувається. Тут повно магістрів і пачвара. Маг Криницы проходил сквозь темные Black Pits. Так, это территория. Так. Заполняючи гэтую тэрыторыю пачварамі бездані. І гэтыя забойцы, гэтыя здраднікі, яны хавалі яго, апраналі яго, кармілі яго. Ён паказвае, ківае ў бок трупа магістра ў праходзе у дом. І гэта тое, як яны сустрэлі законапаслухмяных магістраў, якія прыйшлі абараніць гэтых людзей. Правильно гэта так, жанчына? Яна, жанчына заплюшвае вочы ў страхе, але нічога не кажа. Кат падымае сваё лязо. Пераканаць я не адолею проста. Але паспрабуем. Чаму бы не? Паспрабаваць па памяці перасказаць гэта самы памяці. У нас памяць, дарэчы, неблагая, хаця інтэлект тое ж самае. Давайте з інтэлектам паспрабуем пераканаць. Сказаць, што ён робіць. Давайте карці па памяці. Паспрабуем святога паўтарыць. На гэтых самых, у цёмных водах хуткая, па цёмных водах плыве хуткая помста. Ось такая цитата. Перакананне правалена, поспех немагчымы. Не тое я браў.
Я узяў не тую стратэгію карсей для He гэтага. finishes the death rite. Блін. The executioner moves to his next victim. Кат перасоўваецца да сваёй наступнай ахвяры. Маладога чалавека, які... Блін, давайте... Sputum and nods to the executioner. Усё. There is There's no escape from justice. Б'емся. Ідуце нахрен. Які ви ўзроўні? 13 ўзроўні, так? 13, 13, 13. Інквізітары няма ніякага унікальнага юніта. Назіральнік. Назіральнік. Інквізітар кат. У каго нізкая броня. Інквізітар, насамрэч. Альбо назіральнік. Я думаю, інквізітара мае сэнс. Давайте яго кінем свой шчыт. Ёсць. І зараз бліц атака. Блін, я недастаткова блізка. Оп. Пракінулі яго. Цудоўна. Гэта зверху будзе страляць. Зверху ён будзе страляць. А ты не пераблытаў, хлопча? Так. Страла вогненная. Что ты не можешь? Ты сляпы? Что с тобой не так? Вось так. Выбухни там. Ёсць. Далей. Мы... Ці могу я занять яшчэ нейкую удалую позицию? Не, я застануся тут, где я стою. Стреляем по магістру, які там. Альбо вось гэта, по гэтаму. Не, давайте на гэтаму настрэльваць. Зверху, які знаходзіцца. І фанамаль адразу просто ляснуўся. Просто імгненна. Так, раз. Два. І лячэнне на Ифана. Просто амаль згубіў персонажа. Ухиление максимальное на Фейна. Яшчэ один бяжыць. Вось это магістр, які быў ззаду. Так, стварыць павука. Броня. Падымаем броню. Оп. І это хоть трошки дапаможа. Атрута ударить по некальких целях. Что я еще могу? Запаливать. Запалить можно больше целей. Начинаем. Цудоўна. Ты блокуй, калі ласка, проход. Я просто не ожидаю, как бы этот чел до меня подошел. И паук настолько здоровенный, что ему придется обыходить. Блин, рывок я не пролечил. Так, это магистр пропустил свой ход. Добро. Да, гэта добра. Бі далей. Ау, мінус Фейн. Блін, я забраўся трошки... Оп. Фейна амаль 2 разы забілі ўжо. Так, і вось гэта ахалоджванне, давайте попробуем пробиться сквозь броню. Ау. Ау. Так. Фейн докладно уже скончился. Это была телепортация, не допомогло. И сверху яшчэ атаку провел. Блин. Я губляю персонажаў. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, чат. Ай-яй-яй-яй. Просто жесть. Я не думаю, что я здольны гэта перамагчы. Я прям не думаю, что я просто прям здольны. Абсолютно сомневаюсь. Так, Ифана поднимаем. Ой, сюда поднимаю. Так, что яна яшчэ можа?
Няхай вып'е зелье просто. Вось і ўсё. Іфон яшчэ жывы. Ау. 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 Іфан, ты яшчэ жывы. О, ачмурэць просто. Так, мне патрэбна... Ці магу я накласці ачараванне хоць на кагосьці з іх? Гэта занадта далёка ходзіць. Ты, можа быць. Silent Watcher. У мяне ёсць стрэлы ачаравання, і мне гэта патрэбна. Так, гэта ходзіць занадта далёка. Гэта ходзіць бліжэй. Давайте вось так. Не атрымалася. Я думаў, што яна нанесе хоць які пашкоджанні. Кляты мудак. Давайте зелье выпью. Это дрэнна. Это вельмі дрэнна. Проворот. Ёсць. Это можна нашкодзіць толькі сабе. Ці магу я вярнуцца назад да гэтага? Давайте. Оп. Могу вернуться. Буду перешкоджать тут. И физичную броню на Лоис. У яе застанется хоть який маленький шанец пережить это. Опс. Маленький. Яна померла імкненно. Так. Добра. Рикошет. Ёсць. Далей. Гэта устане. Гэта устане. Гэта стаіць. Добра. Застрелим хотя бы одного. Концентруемся на им. Кто нас бье? Магистры. Я еще шит штурнул. Это была частка плана, так. Все цудовно. Это файный план. Ау. Ну, гэта кабзда. Это уже дакладна кабзда. Іх, калі б іх было толькі 4, яшчэ можна было бы штосьці, але, блин, яшчэ і 5 дадаўся ў канцы. Гэта просто жесть. Там з 4 я да рады бы не даў. Мне прыйдзецца назіраць, як іх усіх забіваюць, таму што гэта высокія ўзроўні для мяне. Давайте загружаемся. Не падабаецца. Ну, мы прыйшлі ў Black Pits. Мы маглі б падмацавацца і штосьці вырашаць. Я магу, канешне, зараз пашукаць дзесьці хуткае захаванне вось у лагер да таго, як я ў лагер пайшоў. Там аўтасейф яшчэ далей знаходзіцца. Я даўно захаваўся прям. Просто варыянт не ісці ў Black Pits. Вось варыянт. Добры быў чэлендж, гуляў Divinity 2 на мацнейшай складанасці да першай смерці суполкі. Ну, група, яна партыя гэта, яна памірае рэальна лёгка. На высокай складанасці складана, прям складана. Вось. А так я не супраць. Ну, насамрэч, я не супраць такіх выпрабаванняў. Ну, карацей, варыянты толькі ісці адсюль і прыйсці пазней. Хаця бы на ўзровень вышэй. Я 11 ўзровень, яны 13. То бок 4 ворагі, 5 ворагаў 13 ўзроўня супраць партыі у 11 ўзроўняў гэта складана. Вось. Таму я прапаную, давайте мы не пойдзем у Black Pits. Я думаў, што будзе папрасцей, але я не жадаю, каб тых людзей забівалі просто так. Але нехта вырашыў засмактацца з кальмарам. Ну, такі быў выбар у гэта сама. У гледачоў. Гэта не мой быў выбар. У Baldur's Gate 3 лёгка, вельмі лёгка і хутка у нас забіў дыалог у Baldur's Gate 3 на максімальнай складанасці. I'm just another useless elf.
Ми пойдемо праз заходню браму, ми зараз раптовно абсолютно змінили наш план. Has a nose for sauce. Оу. Я не відчуваю криницю. Так, проблему. Отойдем. Дик ось, я планую зараз у заходню частку сходити, просто ось сюди. Тому що тут, по ідеї, я повинен був пойти сюди. Яно так виглядало. Я можу тут подмацуватися. Тому що мені, по сутності, ну прям далеко. Мені потрібно, мені в ідеалі, каб вертатися у ті Black Pits, хоча б 12 узровні у партії, і тоді нормально. Ладно. Мага у криниці не чують. Почекайте-ка. Я не відчуваю криницю, шмату я у тебе по їх гуку. І на тобі нема аж нашийника. Холера. Ви бачили, я не можу тебе пропустити. Так. Сказаць, што мы сапраўды маг крыніцы, але ніхто з магістра ў горадзе быў не супраць. У іх не было сабак, так? Вы бачылі, у мяне няма выбару. Упс. Упс. Якога вось яны ўзроўня, так? Яны 10 ўзровень, каб вы разумелі. То бок зараз я накіроўваюся ў лакацыю, дзе будуць больш, скажем так, адэкватныя мне ворагі. Так, давайте удар Феникса. Ой, все подпалили собак. Як би ти переклав Сорсерер, Кринідей, Чаракринічник, Криндімар, я би не спробував, ну, гляді, Сорсерер, ён, розніца ў ангельскай у одну літару, то бок, звычайна Сорсерер, як чарадзей, пішуць без U, так? Чытаецца так же сама. Розніцы ў гукі няма, гук той же самы. Але ў гэтым сусвеце маг крыніцы гэта той, хто бярэ крыніцу, як бы, так? Сорсерер, па сутнасці, таксама мае крыніцу, толькі тут ёсць The Source, тыпу, гэта як душа мясцовая. І вось гэты нюанс перадаць можна проста забіць на яго, сказаць, што проста чарадзей, так? Вось. Альбо і казаць пра крыніцу. То бок ёсць чарадзей і ёсць крыніца. Просто забіць на, ну, просто выбіць поўнасцю гэты, ну, нюанс, так? Гэта, ну, яно згубіць сэнс, але пазбавіць ад абсалютна абсурдных сітуацый, так? Ёсць чарадзей без крыніцы. Ва ўсіх ёсць крыніца, ў гэтым праблема. Толькі мы можам пісаць чарадзей з вялікай літары, так? То бок, ну, просто адрозніваць іх з вялікай літары. Ёсць чарадзей з вялікай літары і ёсць, ну, тыпу, чарадзей з маленькай, тыпу, звычайны. Хаця вось гэта стварае блытаніну. Вось. Я бы перакладаў, то бок гэта адзін з варыянтаў, як гэта зрабіць. Другі варыянт гэта паспрабаваць узяць проста і, як я кажу, гэта не самы удалы варыянт, альбо чарадзей крыніцы, то бок удакладняць просто. Можна, канешне, просто крынічнік, ну, тыпу, не з непавагай такое. Але, ну, гучыць трошки тупавата, але даволі жыць можна, як бы, не самы крынжовы варыянт, крынічнік, ну, тыпу, і ўсё. Таму што ў асноўным гэта размова адбываецца з магістрамі. То бок той, хто карыстаецца крыніцай, крынічнік. Ну, у гэтым сэнс. Таксама, ну, не ідэальны варыянт. Мне падаецца, тут ужо пытанне густаўшчыны далей, там, правіла, не правіла, гэта абсалютна іранічна, ну, як прыдуманы тэрмін, таму я думаю, ок. Але калі ўжо прям дакладна маг крыніцы, тыпу, маг крыніцы, які валодае крыніцай, тады і сэнс захоўваецца зразумела, і проста гэта адно слово разбітае на два. Таксама як тэрмін можа працаваць. Альбо і можна сумяшчаць, насамрэч, нішто не перашкаджае дадаваць сінонімы да тэрміна, тыпу называць і так і так.
Просто гэта вельмі пажадана не больш чым 2 варыянты пакідаць на такое і не шмат такіх тэрмінаў у гульні пакідаць, то бок альбо магамі, у некаторых выпадках называць іх магамі крыніцы альбо крынічнікамі, ну тыпу так і дадаць вось гэтую двойственнасць просто ў тэкст, тыпу о ты крынічнік, калі цябе зневажаюць, альбо маг крыніцы, калі хтосьці тлумачыць штосьці, ну вось такое можна дадаваць. Это элемент якога няма ў гульні, але ты дадаеш яго, каб захаваць такія хрэні. Ось жыць можна. You're not trying to escape, are you? Заклінчнік. Хто? Ён заклікае кудысьці, альбо хто гэты чалавек? Так, давайте накладзем броню фізічную. Ёсць. Накладзем, запалім іх усіх. Цудоўна, яшчэ больш вогненных пашкоджанняў. І можа быць фаербол? Давайте фаербол. І добра. Так, Лоіс атрымала крыт скрозь броню. Это непрыемна. Лоіс, накладзі натхнення. Тыя, хто вараць крыніцу Sorcerers, не, крыніцу гэта тыя, хто яе карыстаюць. Заклічнік і крыніца. Так яно атрымліваецца закляніца. Ну, типу, заклініцца. Вось так. По такой логіцы, не? Альбо я нешта наблытаў, я тэрмінологію не зразумеў. Ён же не заклінч... Ну, там, адкуль бярэцца. Заклічнік? Не. Заклінальнік і крыніца, і там няма нідзе адкуль бярэцца. Ты заклінічнік, по типу крынічнік, крыніца, Блін, я разумею, пра што ты. Я зараз зразумеў, адкуль бярэцца. Загадка. Так, мае сэнс выбухаць бронёю? Так, мае сэнс выбухнуць броню. Оп, падабаецца. І далей можна праварот яшчэ зрабіць. Оп. Ну, файненька. І полымем яшчэ дыхнем. Так, тотэм ёсць. Тотэм можна праігнараваць, альбо, ну, я не ведаю, давайте пакуль сканцэнтруемся на іншых. Рыкашэты, цудоўна. Можа быць, яшчэ прастрэлім. Оп, скрозь двух. Ёсць. Аднаго забілі, другі згарэў, цудоўна. Паскарэнне для Ифана. Крыніца, крынічнік, заклінчнік. Угу. Я так я зразумеў. Можна, канешне, можна, канешне, прям круціць яшчэ далей. Тыпу, ёсць чарадзей, так, ёсць крыніца дзей. Вось. Вось такая нейкая хрень. Абсолютно ідзем у нейкія такія варыянты, абсолютно прыдумкі фантазёвыя. Крынжмар. Не, тады ён крындзьмар. Ну, хаця, не, гэта тут пытанне, чым ён кантралюе, што ён крынж кантралюе, альбо крыніцу тут уже. Але я не памятаю, каб па лору усе чарадзеі карысталіся крыніцай. Не, глядзі, яны не ўсе карыстаюцца крыніцай. Тут заклёнамі валодае кожны, кожная сабака тут валодае заклёнамі, вельмі хай-фэнтэзі. Але пытанне ў тым, што гэта крыніца, гэта душа. То бок яна нават ёсць у тых, хто заклёнамі амаль не карыстаецца. Крынж мы ствараем. Так. Ну вось гэта прям параджэнне крынжанік. Крынжак, карацей, крынжамар.
Блін, давайте яшчэ... Не, гэта занадта далёка, яны адзін ад аднаго. Боже, на. Чым бы вас такім ляснуць? Ждаю ляснуць. Вось на табе, ляснись. Оп, цудоўна. І ўсё, і хопіць. Жнырк? Мы жныркі? Як гэта працуе? Чаму жнырк? Мне патрэбна тлумачэнне. Мне этымалогія паходжання гэтага слова мне важна. Так. Яны нават, вось у нас розніца ва ўзроўнях на адзін, і яны ўжо час ад часу ў мяне просто не трапляюць. I'll yield to none. Так, ён створыў яшчэ адзін тотэм, але зараз мы просто... вось, дарэчы, яго тотэм паходзіць зараз. Так? Так, пахадзіў. Ну, нічога, мы зараз настраляем яму, без яго гэты тотем нічога рабіць не могуць, наколькі я памятаю. Ёсць. Конец хода. Кринж, жнырк. Нічога не заўважаеш. Ага. Ты пайшоў вельмі далёка, вельмі складаныя ўжо штукі. Высшую кринжаматыку. Давайте апошні вось яшчэ закон у мяне ёсць. З-пад зямлі яго. Бум. Усё, апошні быў. Пачакайце-ка, яшчэ бойка засталася? Як так? Типу мы яго забілі, і бойка працягнулася, а ён яшчэ... тут ёсць адзін. Просто мне сказалі, што бойка скончылася, а потым яна не скончылася. Это было дзіўна. Чакаем, пакуль полумяса ідзе. Жнырк гучыць нават неяк па-славянскі, якісьці шыі мог бы заглючыць і выдумаць такое слово. Напрыклад, мой мозг, ён бы, в прынцыпе, мог бы так заглючыць і выдумаць такое слово. Нейкая старая монетка. Добра. О, раптоўна. Ён раней быў у свяшчэнным ордэне. Looks uneasy. Even Hangdog. Калісьці казаў табе, што я працаваў на Люцыана. Справа ў тым, што я калісьці быў даволі на высокім ранге ў яго свяшчэнным ордэне. Ён быў добрым чалавекам. Я упомню, што так і было, ён жа быў усё ж такі святым. Так, і павер мне, свяшчэнны орден сённяшні ніяк не звязаны з тым, што было ў Люцэна. Усё пачалося, пайшло ўніз падчас вайны пасля маёй апошняй місіі. Closes his eyes as he speaks. Ён заплюшчвае свае вочы, пакуль размаўляе. Яго, як это, бачна напружанне на яго ілбе. Ты ведаеш, якія ахвяры былі прынесены падчас вайны? Люцэн ведаў, што яму патрэбна выкарыстаць... Яму патрэбна было скарыстацца цёмным дымам смерці, туманам смерці, каб знішчыць цёмнае кола, цёмны пярсцёнак альбо цёмнае кола. Я пра гэта нічога не ведаю. Што хто-небудзь ведае пра чорнае кола, гэта Black Ring? Але зрабіўшы гэта, і гэта заб'е і эльфаў. Так што ён прыдумаў, яму ў галаву прыйшоў план. Я павінен быў бегчы скрозь лясы з парталам для эльфаў. Так што, каб яны маглі збегчы да таго, як выбухне цёмны туман смерці. Але штосьці пайшло не так. Я быў занадта позна. Туман выбухнуў, як толькі я прыбыў, і эльфы, яны былі... Спытаць, чаму Люцэн не пачакаў. На гэта я хацеў бы сам атрымаць адказ.
А чаму рэйдж? Я чуў просто пра гэты геноцид тыпу эльфаў, яны просто вайпнули да халеры эльфаў просто так. І просто жудасны геноцид адбыўся. Але план быў не ў гэтым, план быў у тым, каб пазбавіцца, выратаваць эльфаў і пазбавіцца ад гэтага цёмнага Dark Ring. Я не ведаю, што за ён. То бок ты мой гіпатетычны мозг, ну так. Так і атрымліваецца. Мы ўсе тут гэта розум вулія. Один one brain cell для ўсіх. Так. Сам першы Divinity меў такую сабе крыніцу. Гэта была студня магіі, якую гэтыя сорсеры адной вёскі карысталі, каб лячыць людзей. Цікава, што першы Original Sin дадае гэтую крыніцу як нешта зусім іншае, а другая гэтую крыніцу знішчае. А Люцен, паскуда ж яшчэ жывы. Не, ён помер ужо, няма, ён быў святым, і Люцен ужо другой частцы у Original Sin 2, ён таго. Самы першы Divinity меў такую сабе крыніцу. Вось я арыгінальны Divinity не гуляў. Я толькі з Original Sin'аў пазнаёміўся з серыі. Не, я, можна сказаць, не пазнаёміўся, гэта неправда. Я спрабаваў адну з іх, але ў мяне былі лютыя праблемы з тым, што яна не запускала. Ну, яна нармальна не ішла, яна не магла ісці без краша даўжэй за хвіліну. Тыпу, ты гуляеш, ну, хвіліну, можа 5 пашчасціць. І ўсё. Я зараз, дарэчы, пашукаю, я ўжо гэта гугліў, але мне цікава. Серыя Divinity, так? Divine Divinity, я не памятаю, якую я тыркаў. Beyond Divinity... Я дакладна Dragon Commander яшчэ тыркаў. Так, не гэта. Блин, тут яшчэ Beyond Divinity. Давайте, Beyond Divinity. Можа быць, Beyond Divinity была. А можа і не. Можа, я прыдумваю, забыўся. Эго Драконис ёсць яшчэ і Dragon Knight Saga. Divinity 2. Ось Divinity 2, мне падаецца. Я штосьці... Так, мне падаецца, гэта Divinity 2 я нешта бачыў. Тады яна мне не запусцілася нармальна. Блин, просто на Original Sin 2 паўсюль. Так, яна у меня, карацей, нармальна ішла. Ось гэта Divinity 2, я паспрабаваў яе, і яна там запускалася і ішла зусім крыху, і потом вот, крашылася нахрен. Так, па-па-па-па-пам, што я прапусціў? Так, вось рэліз у 2009. Прыкладна ў гэтым прамежке была спроба, комп не цягнуў. Так, у Эго Драконіс гадоў 20 таму сустракаецца, і там ён жывы. А Эго Драконіс па JP дае за Original Sin 2. Ну, тады штосьці адбылося, я не ведаю. Типу, я храналогію не ведаю, я прям не ведаю. Мне спадабалася канцэпт Dragon Commander, хоць ён супер дзіўны, але мне спадабалася. Это была крутая ідэя, на мой погляд. Лора веда мы знайшлі па Divinity. Так, таму што для мяне сусвет абсалютна... як бы я ў ім не магу разабрацца ўсё ніяк. Тыпу, для мяне ён незразумелы. Я до конца яго не разумею. Мне весела, што Лары нарабілі, і тыпу ты ў працэсе просто як бы фанішся, абсалютна адарваны ад паразуменняў. Але табе кожная частка, у прынцыпе, ну вось і першы Original Sin, і другі Original Sin, яны як бы працуюць. Ты не абавязаны ведаць нешта, нейкія прям дэталі, і табе ўсё распавядуць. Мне здаецца, карткі Radeon просто не цягнулі Divinity 2. У мяне заўсёды NVIDIA была, але там былі праблемы, карацей. Ну, тыпу, яна запускалася, тармазіла люта, але яна крашылася. То бок, ладно, яшчэ тармазіла просто люцейшая. Калі я кажу люцейшая, вы не ведаеце такога, але я гуляў у гульні тады, ну, я зараз гэта я магу сабе дазволіць там хай-энд крутыя кампы. Так у мяне большую частку часу былі тое, што працавала.
Вось і звычайна кампы застаюцца ў мяне надоўга, то бок я набываю і гэта на бліжэйшыя 8 гадоў у мяне будзе адзін той жа комп, там на 10 гадоў я магу яго трымаць, там мой дарагі зараз набываю. Вось, таму што я разлічваю, што я буду тыпу карыстацца 10годдзя ім. Вось бягучы і будзе, карацей, мне разлік, што як мінімум 8 гадоў я змагу ім карыстацца без праблемаў. Вось, і што ў мяне? Што я думаў? Дык вось, у мяне была просто прыклад таго, як у мяне прям дрэнна было з тым, як гулял. Памятаеце Need for Speed Underground, так? Такой налады там няма, але я адолеў запусціць яго на сваім кампе тады, калі ён выйшаў. Гэта гульня запускалася ў майго сябра, у мяне не запускалася, мне вельмі хацелася ў Underground гуляць. Яна мне запускалася пры там круцёлках у канфігах не ў гульні ў сабой, а па-за межамі гульні. Атрымлівалася запусціць, але быў нюанс. Колы ў яе былі 8-угольныя, то бок вось такое. І тармазіла яна так, што загрузка ўзроўня займала прыкладна 10-15 хвілін, і ты па кадру 10 у секунд 5 атрымліваў. Вось так. Я такім чынам прайшоў цэлыя 3 трасы. У мяне заняло гэта некалькі дзён. Ну, тыпу, я адзін дзень адну трасу праходжу, другую. Я вельмі настойлівы чалавек. Я гуляў гэта, мне вельмі хацелася, таму што запускалася на толькі майго сябра. Вось, у мяне не запускалася, мне хацелася самому праходзіць. Так, Beyond Divinity гэта другая, пасля Divine Divinity. Divinity 2 гэта трохпамерная, а не ізаметрычная. Ён цягнуў, просто Divinity 2 была вельмі неаптымізавана. Ну так. Мне здаецца, карткі, так, гэта я чытаў, Ларянам да халеры на лоры, а яны амаль не звязаныя паміж гульнямі. Разумею, окей. Типу, мне, ну, просто іх сусвет, што ждаюць, то і робяць. Просто, дарэчы, я шчыры, я пэўны час думаў, што Divinity вось гэтая 2 і Divinity арыгінальная і Original Sin, яны не звязаныя, гэта 3 розныя студыі. І Dragon Commander, я таксама думаў, што гэта ўсё розныя студыі. Я шчыра думаў, што гэта рэальна рознымі студыямі распрацоўваецца. Я не думаў, што гэта адна і тая ж студыя, якая з самага пачатку і са Свенам Бінкі, што гэта адны і тыя ж людзі ўвесь гэты час. Настолькі яны адрозніваюцца. Яны для мяне як абсолютна розныя эпохі. Як ты жадаў на 6-кутных колах ездзіць толькі з тармазамі. Так. Ну, карацей, у галоўнае меню ты заходзіш і бачыш, якія колы ў цябе 6-кутныя, просто там прям ледзь-ледзь прыгружаецца, штосьці працуе, там абсолютна... Там няма такой налады. Вы калі паспрабуеце знізіць налады ў гульні да гэтага, вы не атрымаеце такога эфекту. Гэта, ну, просто... Мой комп вырашыў згладзіць, зрэзаць рог, карацей, вырашыў. Dragon Commander яны, бадай, зрабілі, каб грошай на Original Sin здабыць. І для мяне Dragon Commander увогуле загадка. Ён настолькі нетыповы. Dragon Commander, каб вы разумелі, гэта стратэгія ў сусвеце. Я думаю, што яна ў сусвеце Divinity, я не ўпэўнены зараз. З фішкай. Вы кіруеце войскамі, але ў пэўны момант, у любы момант вы можете перакінуцца ў цмока, так, у дракона, і лётаць драконам па полю боя, змагаючыся як юніт. Вось, і вы атрымліваецца над полем боя, вось цмокам лётаеце. Як канцэпт цудоўна. Гуляецца так сабе. Вось. Але мне яго карабельны лор падабаўся. Карабельны, я просто не памятаю дэталі, я просто ачмурыў, што гэта так, ну, типу, можна зрабіць. Гульня, по-моему, слабаватая, але канцэпт, ідэя, вось для яе было прям варта гуляць. Дзіўна, што колы былі не кубічныя. У матрыцы колы кубічныя былі, літаральна квадратныя. Прям вось квадрат. Хто памятае, по-моему, Enter the Matrix называлася гульня, і вось у яе былі квадратныя колы там машын. Мне больш падабалася размаўляць з персонажамі, і сам дызайн вельмі прывабны. Ну, выглядала яна файна, але я яе закінуў. Я даволі хутка яе закінуў. Нешта не клікнула яна для мяне, карацей. Канцэптам спадабалася, геймплейна не вельмі. Можа быць, гэта адна з тых гульніка, якія... Я не думаю, што зараз у яе добра будзеце гуляць. Я думаю, яна састарэла яшчэ горш, чым было, але паглядзець на яе другі раз можна было бы цікава. Так, добра, давайте працягнем. Ён спрабаваў атрымаць яго. Спрабаваць недастаткова.
Lucian І я не супакоюся, пакуль я не даведаюся, чаму Люцыён гэта не чакаў мяне. Let's keep moving. У любым выпадку, давай руш наперад. We had wallowing in the past. Няма сэнсу затрымлівацца ў мінулым. Окей. Гэта цікавы факт. Я думаў, што гэта геноцид быў... Кветка такая геноцид, вы ведаеце, так? Вось, я думаў, што гэтая кветка адбылася просто таму, што, ну, тыпу, просто людзі з'яўляюцца людзьмі, і людзі мудакі, і вось гэта ўсё. Але не. А, то бок увесь гэты час я мог не праз браму выйсці, тут можна было просто па вадзе пратупаць. Калі што. Я забіў просто так, па сутнасці. Лаган? Гурен Лаган? A fisherman Чел. stares at the water, muttering to himself. Кричуце чел Лаган, рыбак, глядзіць на ваду, мармыча сабе пад нос. This'll kill me. She'll tear me apart. Жонка мяне заб'е. Яна разорве мне рот на палову да шыі. Ну, падаецца, рыба не клюе, так? Bite, all right. Not З рыбай усё ў парадку. got a worse problem. Не той, каб я з'еў хоць якую. Але ёсць праблема горш. Значна горш. Я згубіў мой персонак. Ага. Добра. Што здарылася? Lost in a line and I cast me bloody wedding ring instead. Guess my fingers aren't as fat as they used to be. Угу. Я цягнуў... Так, каст. Кастэлайн. Гэта, па-моему, у рыбалоўстве гэта альбо кінуць вуду, альбо закінуць вуду, альбо выцягнуць яе. Карацей, у яго зляцеў персонак пад гэта. Спытаць, чаму ён проста не пойдзе туды і не забярэ яго. Do that. I could. Я магу зрабіць гэта, я магу. Source to it. Like as not, going in there will attract Voidwoken. Угу. All things equal between an angry wife and Voidwoken. Ага, у персонку ёсць крыху крыніцы. І пайсці туды, значыць, выклікаць пачвар бездання. Пры іншых раўных паміж злой жонкай і пачварамі я бы лепей абраў жонку. Я здабуду. I'm not asking you to risk your life on account Я не пытаю, каб ты рызыкаў сваім жыццём для мяне і маіх майго браку, але калі табе хочацца... Так, добра, давайте дапаможам. Дзе там табе шукаць? Сюды? I've spotted something. Што яны там заўважылі? Дзе? А, вось. Персонак. І вось пачвары. Чел, бегі. Добра, ён хаця бы збег. Пачвары 10-го ўзроўня мы тут лёгка дадзім раду. А там нічога цікавага не было. У канцы галоўны чараўнік забараняе тэхналогіі, ды ўсё вяртаецца ў фантазійнае сярэднявечча. Мне здаецца, па лору гульня адбываецца за 9000 гадоў да асноўных гульняў. Ага, добра. Яны прям нормально, так, я так разумею, сусвет яны просто прям праз тысячагоддзі скіпаюць просто, і куды закіне іх падзеі. То бок новы Divinity можа адбывацца... Дарэчы, ніхто не ведае, у які момант у падзеях сусвета адбываецца Divinity новы, які будзе. На папярэднім магістры так і каментавалі, тыпу, ха-ха, эльфы так цудоўна ўсе памерлі. Ну так, я там вырашыў, што людзі просто мудакі. Але мертвякі там ужо былі асобнай расай рэлігіёзных фанатыкаў. Як бачыш, сёлеташнімі мертвякамі яны не вельмі звязаны. А мертвякі, дык Фейн жа атрымліваецца гэтых старажытных мертвякоў, не? Але ён кажа бясконца пра тое, што ён такі адзіноткі і выключны. І ён не адносіцца да гэтага нейкім чынам увогуле. Так, Іфан. Рикошет не дапаможа. Давайте подскочым і стрэлям. Так, добра. Яны мне мала што змогуць зрабіць, я занадта ўжо палепшаны для іх. Так, броню накласці. Оп. Так, давайте атруту. А, не, гэта занадта не спрацуе, так.
Добра, давайте тады полымя на іх таксама, мне падаецца, бессэнсоўна кідаць. Давайте павучыху. Не, зусім не. Тыя мерцвякі маліліся на багоў, Фэй наогул іх не ведае. Ага, справядліва, то бок Фэйн увогуле са старажытнай расы нейкай. Ну вось гэта якая багамі стала потым, узняслася па сутнасці. Так, накидываю все бафы. Есть. Лячэнне нікому не патрэбна, таму вось лёд ідэальная штука. Таму што яны ўсе тут і вады шмат, яны мокрыя пачваркі. Лёд ідэальная зброя супраць іх. Яшчары, дарэчы, у Dragon Commander былі брытанцамі, нават з акцэнтам брытанскім. Не халеры сабе. Ну так, тут жа цмокі існавалі, так? А як з яшчурамі ты, можа, ведаеш па лору не гэтай часткі, а па лору ўвогуле? Я просто я не жадаю спойлераў для гэтай часткі, але я ж не супраць ведаць штосьці пра серыю, пра сусвет увогуле. Як так здарылася, ці вядома гэта, як так здарылася, што цмокі пераўтварыліся ў яшчураў? Тыпу, калісьці яны былі цмокамі, ну вось гэта нам там закідваў Чырвоны прынц, кажа, што калісьці мы былі вось такімі вось крутымі, а зараз мы вось такія вось як ёсць. Про гэта што-небудзь было ў папярэдніх частках ці не? Блин, мне амаль забілі Фэйна. Ледзь выжыў. Так. Чтобы мне такога зрабіць-то амаль. Палячыць яго я не магу, натхненне не дапаможа. Конец хода. Ніяк, насамрэч у адным часопісы Dragon Commander казалі, што яшчары паходзяць ад дрыгвяных оркаў. Добра, то бок гэта абсалютна яна неяк прям рэальна кладуць трошкі на тое, што у лоры адбываецца. Окей, ну гэта тыпу, окей. Давайте прыкінемся, ведаеце што, я думаю, што я просто прыкінуся мёртвым, таму што амаль скончыўся у нас Фэйн. Няхай паляжыць. Так. Я даходзіла, а Black Pit ужо прайшлі. Не, ён рэальна нас прайшоў. Я кажа, цмок. Літаральна. Мы, карацей, прыйшлі, там 13 ўзроўні, і там ёсць бой. Я не жадаю інквізітарам аддаваць, забіваць людзей на там сам на катам аддаваць. І справа ў тым, што там 5 чалавек 13 ўзроўню, які мяне разносяць просто ўшчэнт, там нават і блізка я не падыходжу. Калі б ён там адзін быў, 2 нармальна, 4 я яшчэ вытрымаць магу, у залежнасці ад здольнасцяў іх. Але 5 гэта было занадта, карацей. Таму я зараз адправіўся там, дзе ворагі 10 ўзроўня, якую лакацыю я прапусціў, і пабег назад, таму што гэта балюча, гэта прям балюча. Я не даю рады. Так. Давайте вось у гэтага за клёнамі. Не спрацавала. Ладно. На ўсялякі. Ляжачаму Фэйну дадам максімальнага ўхілення. Просто на ўсялякі. Так, мелкую хрэньку мы там не з'елі. Альбо з'елі, не ўпэўнены ўжо ні ў чым. Ну так, тут на ворагі нават плюс 1 левел могуць быць балючымі. Так, у мяне розніца ў 2 ўзроўні, і я, карацей, вырашыў, што, канешне, файна, але лепей я вернусь туды на... У ідэале хаця бы на 12-м, хаця бы на 12-м. Але у ідэале на 13-м увогуле, каб камфортна праходзіць там, а не пакутваць. А вось таму зраблю, тут гэтая заходняя частка, мы зараз у заходняй частцы ад Дрифтвуда, то бок абсалютна ў адваротным кірунку. І я так разумею, што па ідэі трэба было ісці праз заходнюю частку, каб ну, пакрысе развіваць, скажем так, складанасць сабе. Ну, уже як ёсць. Толькі зараз прыйшоў.
Гэты часопіс яшчары спрабавалі зацэнзурыць, і ты як імператар мог забараніць гэты нумар ці дазволіць яму выйсці. У першым варыянце яшчары пачнуць цябе паважаць, у іншым усе астатнія акрамя яшчараў. Окей. Я не памятаю, што там была механіка з часопісамі, вось прям для мяне зараз не только каб сюрпрыз, але я такі, там такое было? Ладно, так, давайте-ка. А чаму я... гэта дзеянне дзеянне прадзяўбаў, ну только блуд сабраць. І, дарэчы, быў самы смешны момант у гульні на мой густ, акрамя момантаў з жонкай, а я яго добра запомніў. Момант жонка... Добра, я просто разумею, што я не памятаю абсалютна. Так, адбяжым з вады, каб у мяне атрута не знікла, так? Оп. І атруцім самі сябе. Вось. Цудоўна. І я вогненным яшчэ настраляю гэтаму чалу. Оп. Цудоўна. Ёсць? Ёсць. Там хутчэй газета была, па кожнай бойцы выходзіла. А вось, ну, нешта такое ёсць. Тыпу, я памятаю, я просто реально не так доўга, не так шмат нагуляў, там, можа, місіі 2-3, і ўсё. Для мяне просто былі бойкі нейкія дзіўныя. Яны не адчувалася як стратэгія, і як экшен яна цягнула так сабе. То бок, калі бы там было прям прыемна... На цмокі мне падабалася просто лётаць. Я скажу, вось так прыкладна я гуляў. Таму што, яны імунныя да шоку. Дрэнны выбар быў. Ладно. Як я кажу, на караблі адбывалася самае цікавае. Я вось карабля чамусьці не памятаю. Абсалютна. Прям 0. Я памятаю, як лётаў. Мне весела было, што ў цмока там, што ў яго там на спіне былі рухавікі такія, тыпу рэактыўныя, альбо штось такое, там вось такі дызайн. Это было прям вельмі весело. Можа ўжо зняць аб'яву пра розыгрыш, ці яна сама знікне ў канцы стрыму. У канцы стрыму аўтаматычна знікне. Не, могу зняць так-то, але хрен з ёй. Там магчыма было пераўтвараць імперыю ў рэспубліку і дазволіць выбары прэзідэнта. Ні халеры сабе. Я такога прям нават зусім прям замарочыліся. Але можа быць мне таму не запомнілася, таму што мне было на гэта... Мне было настолькі пофіг на такое. Ну, тыпу, я не вельмі цікавіўся гэтым самым. Калі ён выйшаў Dragon Commander у 13-м годзе? Ну я вось у 13-м годзе дзесьці і гуляў якраз таки. Я просто такі, што там, чаму? Можна мне калялска просто фэнтэзі? Я вельмі дзіўна, мне вельмі дзіўнае адчуванне не былі. Але зараз, я думаю, дарэчы, той момант, калі можа варта зазірнуць реально просто, хаця бы трошки пагуляць і ацаніць іншым бокам. Потому что я памятаю тады, што я вельмі хутка прыйшоў да выснову, што гэта не для мяне зараз. Ну, тыпу, прям... Ідэя смешная, але вось, тыпу, прям праходзіць я не буду. І нейкая мне, по-моему, тэхнічная праблема яшчэ з ёй была тады. Вось гэта я магу ўжо абсолютно прыдумаць. Так, гэта ёсць. Давайте поскорее для Ифана. Запалить. Мы кого-нибудь можем запалить? Зараз будет выбух. Ось, нормально. И почекаем. Обчекать-ка, там яшчурка. Есть яшчэ одна. Не, она там мертвая. Только одна и засталась. А что я тогда придумываю себе за проблема? Вот чому я губляю без конца, тому що я не скочу, я не розгубився трошки. Можна не кривок зробити? У мене був бліц удар. Ось, бліц атака. Ось. Оп.
А, блін, яшчэ адзін застаўся. Да божух, на колькі вас? Мне падавалася, што адзін застаўся толькі. Карыт ёсць? Яшчэ стрэл? Фаерболам яго. Атрута яго. І хопіць. Усё, чакаем, пакуль гэта ўсё хранацень гэта навокал знікне, таму што яе проста шмат. Там усё гэта ўсё адбівалася толькі на размах і механіках картак. Гэта не катсцэны ці анімацыя. Просто па статыстыках, напрыклад, гномы пачынаюць цябе любіць больш за эльфаў. І у цябе з'яўляецца картка выклікаць дадатковага пехатынца. Ну так, я просто я разумею, што ў мяне не было там нешта. Можа там і не запомнілася, таму што яны такія мелкія і зноў жа я не той, каб нагуляў мат. Дарэчы, давайте персонака глядзім. Может там персонак каму дасталі? Ну, ён такі сабе, карацей, калі што красці сэнсу ў яго няма, можна проста аддаць. Давайте паразмаўляем. Horrified fisherman stares at the water, muttering. Напужаны рыбак глядзіць на ваду, а мармыча сабе. Гэта было жудасна. Мне патрэбна знайсці сабе новую працу. Штосьці як мага далей ад вады, наколькі я толькі магу. Можа кос пасвіць, дзесьці высока ў гарах, спецыямі гандляваюць у пустынях, штосьці нешта такое. Вядома, калі жонка пагадзіцца, ёй падабаецца ўзбярэжжа. Так, мы знайшлі персонак. Цудоўна. Маёй жонцы спадабаецца. Ну, яна бы дакладна ёй спадабалася, калі б яна пра гэта ўвогуле калі-небудзь даведалася, што, вядома, яна ніколі чаго ніколі, вядома, не здарыцца. Але я не магу табе аддзячыць. Як гэта? Я не магу табе аддзячыць. Я вельмі табе ўдзячны, вось такое. Just даць яму персонак, вось такі варыянт. To his finger, where it Апранае персонак. Але ён калі яго апрануў, ён ўсё яшчэ, ну, трошки вісела не вельмі ўстойліва. Скінуў увагу. Не такі тоўстыя пальцы, як былі. Насамрэч не дзіўна, што цмок ведае столькі пра цмокавага камандзіра. Блін, мне гэта ў галаву не прыходзіла, гэта настолькі відавочна. Але ў размовах гэта выглядала як ці дазволіш ты так, ці дазволіш ты служыць у сваёй арміі жанчынам. Ага, ну тыпу просто опцыя і ўсё. Гэта частка не была мелкай. Насамрэч яна працягвалася амаль пасля кожнага хода, а гадоў там бадай за 300. Я зразумеў. Мне здаецца, гэта хутчэй яны прыладзілі стратэгію да сваёй гульні пра імператара. Блин, ну, ты рассказываешь, и мне цікаво становится, все больше и больше цікаво, потому что мне падаецца, я нейкую такую, ведаеш, як стыкс прыкладна, типу, ладную гульню у сваёй нейкай нішы, просто файна зробленую. Яна там сабе нейк жыве, без майго ўдзелу, я пропусціў такое, што варта было бы зацаніць. Я зацаніў тады, я просто, мне падаецца, я недаацаніў. Вось, дзед Максім прылетае да нас з 9 гледачамі. Дзякуй вялікі за рэйд. Вітаю усіх рэйдераў. Мы ў асноўным сядзім, трэндзім увогуле за свет Divinity і пакрысе дапамагаем рыбаку знаходзіць яго персонкі, які ён усё губляе. Вось. Пакрысе проста аглядаем тэрыторыю, па ўзбярэжжу вошкаемся, прыкладна такое. Паспрабавалі сунуцца сёння ў руднікі, на якіх нам накідалі ў лыч, і мы пабеглі назад. Вітаю, Лекса, вітаначкі. Дарэчы, я не ведаю, сярод рэйдераў ці ёсць як зараз нік, каб я не схлусіў, Ілья Гродна, калі ты сярод рэйдераў, калі ласачка, Ілья Гродна атрымаў гэта самае ключык. Вось, так што калі ласка, напішы ў прыват, калі ты сярод рэйдераў. Напиши ў чат хотя бы, что тут есть. Может быть просто. Может быть так. Добренько.
Так, мне уже значна лепей. Трошки треба набрати уваги, каб я знову яго не згубіў. Так, добра. With a new confidence in his stance, he turns back to his З новой упэўненасці ён вяртаецца да лоўлі рыбы. Пры гэтым тут пачвары ляжаць, гэты забітыя з бездані, атрута на ўзбярэжжы, кішкі размазаныя просто. Ну, добра, пайду палаўлю рыбку сваю. Оп, я нейкую кніжачку сабе забраў. А ты не можешь отсюда выбраться? Не можу я отсюда выбраться. Блин. Ага, добра, такое собі. А чому ось? Пошли усе. Червоний, блін, боже, що ви робите? Убирайтеся отсюда. Нарешті. Да божухна, божухна. А ви не можете просто взяти да пойти... Ось, усё. Знайшли собі шлях. Такі вже, як малые дети, ей-богу. Не могут выбраться, по яду пройтись не могут. Сквозь полымя. Почалося. Ну, добре. Голубей. На выспу. Так, мне питается там что-то есть. Тут нешта адбылося, давайте побачым, ці ёсць духі яшчэ. Так, ну один дух ёсць, але ён за мной усё бегае, здзяўбаў ужо. А яшчэ один караван магістраў. О, падкантрольны прызывальнік. Ён загіпнатызаваны. Мы можам адчуць цёмную сілу ў паветры, якая кантралюе яго розум. І гэтыя розумы ўвогуле. Сканцэнтраваць свае здольнасці, паспрабаваць выгнаць яе. Сіла спрабуе адбівацца ад вашай атакі. Яна аддаляецца ад вашай атакі. Яна дакладна не чакала супраціўлення. Але ў яе занадта шмат кантролю... Так... Але ў яе занадта шмат кантролю над занадта вялікай колькасцю розумаў. Колькі б ты не спрабаваў, ты не можаш перабіць яе ўплыў. Бліжэй не падыходзь. І ўсё, і бойку пачынаць. Оп. Дворфы. Это дворфы пад кантролем. Вось гэтага я не чакаў. Добра. Давайте тотэм тады разнясем. І яны там наверсе, так? Давайте тады да іх адразу. Вось так я падлячу. Чырвоны прынц. Ідзі бліжэй. Гэта далёка знаходзіцца. Ёсць нейкі спосаб разбіць ім заклён гэта? О, божукна. Так. Агледзець. Перманентная. Імунітэт да ачаравання, напужання, таунта, сна і вар'яцтва. Добра, абсалютна похрен яму, карацей. Тады перасунемся. Могу я занять нейкую зручную позицию? Вось тут может быть. И с этой позиции будем настреливать тады. Як минимум вось там унизе. Я на 10 ўзровень, до речі, гэта легкая мишень для нас. Там можна чалавеку чат написать, калі я не ведаю, як... Толькі я не ведаю, як працуе, калі чалавек офлайн. Гэта самае, ну, просто прям бегаць за чалавекам не вельмі хочацца. Тыпу, калі яму патрэбна, то патрэбна, калі ну не, то ёсць іншыя жадаючыя. Я бы хацеў гэта трымаць у межах канала неяк. Вось. Тыпу, чалавек падпісаўся сам на гэта самае. На розыгрыш. Нават перамог. Вось, тому што, як бы, у нас не толькі там нейкая аўтаматычная сістэма рэгістрацыя па... Не ведаю, на сайце якім. Такога у нас няма. Так. Ну, в прынцыпе, неблагая ідэя ўсё роўна, ты маеш рацыю. Можа, варта ўсё ж такі пашукаць яго, напісаць яму. Так, пачакайце, тут яшчэ кнопка ёсць нейкая.
Давайте натиснем. Гук ёсць, эффекта няма. Это можа пастка якая? Ну, в сенсе, что... Ладно, давайте баф. На жаль, я закинула так неудало, что... Яна можа накладывать бафы на іншых хаурусникаў? Можа. Можа, до речі, спрацавала нават. Файна. Адзінаем магічную броню без... Не, магічная броня мае сэнс, толькі на сябе. Ёсць. У Dragon Commander ёсць Яшур Эдмунд. Гэта просто чырвоны прынц за 10 гадоў да чырвонага прынца. Мо яго нават той же актор агучвае. Угу. Оу. Это што гэта? Мы... А чаму мы палаем усе? Чат, штосьці не тое. Мне падаецца, мы не павінны быць у полымі. It's fine. It's fine. Вон другая кнопка каля прывіду. Μου патрэбна абедзе націснуць. Я таксама так думаю. Давай так паспрабуем. Я просто зараз, калі буду рухацца, я думаю, я помру нахрен. Давайте павучиху выклікаем прям на яе. Оп. Я не упомню, кнопочка натиснулась ці не? У меня есть яшчэ цікавая тэорыя. Блин, яны ўсе зверху, нема сэнсу тут нешта падрываць альбо штось такое. Так, добра. А мы можем зямлю вось тут расколоть для двух? Вось, цудоўна, по зямлі. Оп, чамусь анімацыя там зламалася. Павучиха, ты націскаеш ці не? Оп. Не, яна націскае. Толькі нічога не адбываецца. Дзіўна. Ладно. Наверх яна не можа. Можам выкапацца. Выкапацца наверсе. Блин, яна павінна бачыць, дзе яна збіраецца выкапвацца. Ладно, тады пойдзем у абход. І абайсці немагчыма. Цудоўна я стварыў павучиху, ад якой сэнса ніякага няма. Аж пацаруем просто. Не ведаю. Я пачуў кота. Гэта ж... Гэта самае. Дакладна, рыцар. Нормально они такие пастки нам зрабілі, правильно? Давайте бліц. Гэтых я не бачу. І гэтага я не бачу. Давайте вось так, хотя бы просто прыйдзем. Улыч яму ляснуть. І накладваюць лячэнне на Фейна. Гэта дрэнна. Фейна так заб'юць. Нельга лячыць шкелета. Гэта дрэнна для яго здароўя. Так, я, можа быць... Ён перасунуцца не можа. Блин, я дыстанцыі не хапаю. Хутчэй ўсё так. Дыстанцыя не сюды, не сюды. Перасунуцца праз низ не атрымаецца. Што можна? Реально, просто у Ифан занял вельмі неудалую позицию. Я думаю, я хотя бы одному настреливать буду, а я у Нику никому не настреливаю. Чтобы зрабіць такого. Давайте тады... Нехай он просто протягивая стоять тут покуль. Гэты можа да яго дацягнуцца. Ён жа па яму і стрэльнуў, так? Чмурэў. Так. Вам чуйна гэты гук? Не? Да мне на фоне прям нехта гэта самае. Твідруе там нешта. Не, падаецца нормально заглушаецца. Пашасціла добра. Файна. Так, файна. Што бы мне такога зрабіць? Давайте дождь выкликаем. Я не упомнены, что дождь дапаможа, потому что полумя тут падаецца магічная. Вы глядзіце, працуе. Як мінімум у невялікай плошчы, так? Да гэтых чалаў я не дабяруся. Там я магу дацягнуцца ледзь-ледзь. Давайте схаваемся тут. Яны падпалілі сэра Лору. Так, крыху. Ось, бачите, сэр Лора просто час ад часу тэлепартуецца да Фейна і спрабуе самазабіцца. Гэта праблема. Добра, што перчыка няма. Так, гэтых мы трошки падпалілі. Лоіс у парадку. Броню накінем. Фізічную ёсць. Далей. Ці магу я паскорыць? Давайте... Каго б нам
паскорыць, так. Не ведаю. С трупа можа быць. Давайте, с трупа поднимем андеда яшчэ. Замест. Во, вось. А ты можешь залазить? Можа. Цудоўна, ён можа караскацца. Хренька гэтая. Падайце. Раю стварыць беларускі бренд чакаладных вафель Коткат. І гэты скриншот на пачку. Нешта папахвае гэтым самым плагіятам. Нешта мне подказывае. Нешта, я не упэўнены, што, але нешта мне подказвае. Падыдзем просто бліжэй. Цудоўна. Зараз я магу прабегчы да гэтых ворагаў туды, на той бок. Цудоўна, таму што можна бяспечна перасоўвацца. І полумя скончылася, ўсё. Усё, ну вось адсюль можна настрэльваць ужо зараз. А хто з іх? Самае лепшае у наш вораг будзе. Давайте вось гэта. Цудоўна. Яго амаль вынеслі. Што гэта ў іх за зброя такая? Дальнабойна быццам бы хлыстом б'е. Вельмі круто, я сабе такое таксама жадаю. Так. Накінулі слепату, і зараз падбяжым да гэтага дворфа, ён нічога нам зрабіць не зможа. Яны могуць страляць па мне ці не? Яны могуць чамусьці страляць, вось гэтага я не магу зразумець. Мы жа спецыяльна ў пару гэтую зайшлі, спецыяльна, каб нас не бачылі. Як яны нас бачаць? Я трошкі гэтую логіку не разумею. Яно ж раней працавала так. Калісьці. На украінскі кіт-кат? Ось гэта было моцна. Мне падабаецца. Ау. Так, добра. Я сабе амаль яе забіў. Я амаль Лоя сваімі выбухамі пазабіваў. Так. Добра. Ці магу я нешта яшчэ? Давайте хуткасць на Іфана. Кінуў, оп, ёсць. Гэты поўнасцю вораг прапусціў тут дворфа, ледзь заўважыш у гэтых кустах. Давайте-ка мы яму ляснем таранам. Пум, подожди яшчэ. Ау, ау. Не падабаецца. Вітаю ВРВ Геймінг. Вітаю ВРВ Геймінг. Вітанкі. Чакайскую вафлю, гэта нам... Я пашкадую, калі я спытаю, ці не? Скажи мне. Ай-яй-яй-яй, Лоис. Лоис, ратуйся. Давайте яшчэ наверх. Зелье вып'ем. Я магу нешта зрабіць з тым, што адбываецца. Вось гэтага чэла неяк прыбіць. Так, ёсць. Мне няма чым Лоис дапамагчы. Давайте хаця б, можа, тотэм вынесем. Так, я думаю, тотэм выбухне, зламаецца. А астатнім чаце пашкадуюць. Это пытанне, так. Вітаю, Шэрен Дігдак, вітаю, містер Сінкер. Вітанкі вам усім.
Могу параить тебе цудоўны комплекс ВПРаў для мацоўні. Што такое ВПР? Я ў мацоўню хадзіў, можа, тыпу, гады 2-3. Ну, там, не карцей. Карцей хадзіў пэўны час назад і даволі доўга. Але, блін, я не ведаю, што гэта такое. Зноў жа, я не ведаю, я просто займаўся, я, ну, тыпу, з трэнерам, але без, ведаеш, там, тыпу, нейкія дадаткі, вось гэта ўсё, там, народ замарочваецца. Не, я просто, тыпу, просто з трэнерам, просто, блін, фізуху падмацаваць. Не той, каб выглядаць там, як Аполлон які. Просто сабе. Экзерцисы? Что такое экзерцисы? Про что ты? Ты пачинаешь размаўляць на незнаёмой мне мове, я тебя не разумею. Какой это? Я темный, или что? Я темный человек. Exercise. А, то бок экзерцисы, гэта было exercise. Ага. Боже, хто. Добра. Так, давай, накидывай. Добра, мы их раскидываем без проблем. Альбо экзорцизм. Я шчыра падумаў, што гэта можа быць неяк з экзорцизмом звязана, але ў кантэксце мацоўні гэта ў прынцыпе, ведаеце, калі доўга думаць на гэтую тэму, то можа ў гэтым ёсць сэнс. Так, мы пазбавіліся яшчэ аднаго. Выратаваць мы іх ніяк не можам. Нам уже про гэта сказалі. Можем яшчэ падлячыць каго нашых? Дакладна не Фейна. Фейну гэта не дапаможа. Фейн толькі горш будзе. Ёсць. Добра. І калі ласка, дадавайце яшчэ маланкі. Оп. Ось сюды. Амаль гатово. Практыкаванне, але мне здаецца, гэта пра мозгавыя экзарцызмы. Экзарцизм, все правильно прочитал. Карацей, болгарские выпады, румынная тяга, французский жим, австралийские подтягивания и римский салют. А боже на. Я покинул это там. Я просто покинул это там. Выгонять бесов с бодибилдеров, альбо тлушч. Во. ВРВ геймінг, а парадак важны, типу, альбо гэта па раскладзе, типу, кожны раз, альбо ты элементамі, ну ведаеш, типу, з пэўнай групы мышцаў адзін дзень і чаргуеш, каб пакуль у цябе адыходзіць папярэдняя адна група мышц, ты мацуеш іншую. Ну вось гэта, парадак важны. Рабі фулбадзі на 2 разы на тыдзень. Ну я хадзіў тады 3-4 разы на тыдзень. 3 разы на тыдзень я хадзіў, по-моему. Ну вось. І там было такое, што тыпу, ну трэнер прадуманы чэл, карацей, і он прям, ну, заганяў мяне нармальна, але пры гэтым ты не стамляеш, у цябе калі стамляюцца адныя мышцы, іншыя адпачываюць на наступнай трэніроўцы, і ты як бы ты стомлены, ну, як это, збалансавана стомлены, скажем так. Вельмі крутое адчуванне мне спадабалася. З гантелей не лічыцца. Тобто, калі ты рымскі салют трэніруеш з гантелей, ты тыпу будзеш прамацаваны у гэтым, так? Навошта гэты навык? Скажы мне, навошта? Так, мне падаецца, так, это было апошняе. Файна. Глядзіце, тут кнопкі 3. Іх не 2 было, іх 3 яшчэ была ў канцы. Можа быць, нешта можна было і зрабіць з гэтым. Давайте раз'яднаем паці. Так, я захаваю.
А то зараз вибухне що-небудь. Нічого не відбулося. Повинен бути... Няўжо чацвёрты дзесьці ёсць, якога я не заўважыў. Ну, сур'ёзна, па логіцы тады ён павінен быць ззаду дзесьці, так? Вось тут. Але не бачу тут нічога такога. Туды можа прыйсці проста і ўсё. Не, реально я не бачу нічога такога. Можа зверху тады. Что ёсць у меня подозрение, што мы нейкую яшчэ штуку можам адчыніць. Альбо я не веду, навошта гэта кнопачкі ўвогуле. Дзіўна, карацей. Ну добра, давайте аб'яднаем усе паці. Назад. Калі знойдзем чацвёртую, то што-небудзь зробім. Так, мёртвый мах крыніцы. Мертвый бык. Айлин, нейкая, дворфика. Броня. Чацвёртая знізу, да падаецца праверыў. Нешта я там такога не бачу. Новая броня? Не, гэтую броню мы давайте у тавары і на продаж, карацей, да іх на пойдзе. Хрень. Мы зараз пайшлі ў лакацыю, якая ніжэй па ўзроўню, і тут, па сутнасці, раптоўна стала амаль нічога. Нам амаль не падае. Лакацыі, дзе былі 13 ўзроўні, было, канешне, больш карысна, але мне там складана. Мы там улычы накидываюць. Мёртвы дворф, Эрнан. Нічога няма. Адрэзаная рука. Давайте-ка з'едзем. Где там моя маска для поедания? Давайте отсортуем. Сортуем по типу просто. Вот так. Отсортовать. Маска. Вот она. Опрануть. Маска переутворится у эльфа. Где она, здольность? Так, переутворится у эльфа. Где, ось, знайшов. Переутвораемся. І робимо те, що люблять робити ельфи. Люблять робити ельфи. Оп. Есть и руки. Человечие. Так, где она? Где ежа? Вот она. Читаем. Ядим. Я зараз хутенько наганю чатку. Так, never stop trying, pain is progress, do it now or never. Де іншої фрази на ломаної англійської від Шварценеггера, які друкують у кожній тілодрижці. Ну, це саме, мотиваційні постери. Знаєш, тобі вантроби, ковбасу крутить м'яч. Ні, я вантроби просто так їсти буду. Так, добре. Ти пам'ятаєш, як ти пив рубінове віно з магістром Борисом у гэтай самой армарі, збройніцы пасля працы. Ты памятаеш яго глыбокія вочы, як ён дрыжаў, калі цалаваў цябе. Ты памятаеш усё гэта, лепшая ноч у тваім жыцці. А гэта хто у нас? Гэта была адрэзаная рука. Мы бачым, у каго рука адрэзаная? Магістр. Але магістраў сярод іх няма. Чакайце-ка, тут іх быў элементалісты вось гэта, і тут маг крыніцы быў. Як гэта працуе разам? Ладно. Добра, скидываем тады, замяняем вопратку. Перастаем быць эльфам. Борис бритва, не. Борис хрен трапіш. Шварценеггер таксама аўстрыец, але не ведаю, як ён ставіцца да практыкавання з рымскімі салютамі. Я думаю, ён супраць. Жныркі ў чат паляцелі. Ну і кабзда, карацей.
Прям заполняется чат жнырками. Так, дух сочить за рунами у паветры. Вы познаете жест. Это той же самый, який ви виконуєте, коли даєте іншим своє благословення. Потягнутися до... Through her. As you pull back, a shiver overtakes you. Так, ви потягнулися до привіда. Ваша рука докранається до її. You feel the Коли ви тягуєте, дрижики переповняють вас і як в облака опускаються вниз. Ви бачите скрозь вочі жанчини, і ви відчуваєте дискомфорт на шині к криниці, коли ви тягнете за його. a clatter and a shriek. А потім гук. Woken has grasped you in its talons. Крылатая почвара бездани схватила тебе своими этими таланс, забылся, короче, кіптюрами. Яна падымае тебе ў паветра. Ага, то бок гэта яна упала, на караван напалі, але маг крыніцы памёрла не ад гэтага. Паспрабаваць тебе патрэбна сіла на тое, што здарыцца потым. Woken continues its journey for hours, perhaps days. Яна працягвае пачвара працягваецца падарожжа цягам гадзін, магчыма нават дзён. Вы бачыце знаёмыя землі, і як для тых, хто не ведае, што адбываецца, мы зараз размаўляем з духам і літаральна паглынуліся ў яго ўспаміны. Так, вы бачыце знаёмыя землі, і як мора пралятае пад вамі, калі пачвара пачынае запаволівацца. Кіптюры адпускаюць. Спачатку паветра і вецер, а потым удар. Blackness. Light. Цемра, святло. You peer through the fog to І вы бачыце скрозь туман двух дворфаў. Іх вочы цёмныя, як вуглі. Яны цягнуць у вас скрозь траву і камень. will be pleased. Ідэальная, як это, бейт. Ідэальная прынада. Майстар будзе задаволены, кажа адзін з іх. Sing fades. The Благословенне знікае. Яго рукі духа замерлі. She looks to the skies. Пакінуць яе спакою. Яна глядзіць у паветра, шукае, потым апускае сваю галаву і глядзіць, так, і паказвае, як это праяўляе сабе маленькую ухмылку. Чат, ведаеце што? Справа якая? Трэба гэта сама ісці. Я буду перадаваць вас далей. Мы пабачымся з вами. На жаль, нам ёсць яшчэ Divinity, гіганцкая насамрэч гуня. У прынцыпе, што першы, што другі. Вось, мы сёння да Black Pit дабраліся, а там нам накідалі, і мы пайшлі вось у гэты бок, і зараз гэтую лакацыю чысцім, і тут яшчэ правяраць, я скажу. Тут глядзець і глядзець. Вось тут ёсць старажытныя алтары, і нам, карацей, наглядзецца можна шмат усяго. Але я буду на гэтым скончваць, я буду перадаваць вас далей. Паглядзім, ці ёсць хто. Мы з вами пабачымся ў панядзелак. Ілья Гродна, калі ты гэта чуеш, калі ласка, адпішыся мне. Будзе яшчэ некалькі стромаў, я яшчэ яму напишу, калі яго не будзе чуня нічога. То я перадам яму ключ, але хацелася б зрабіць гэта на стрыме, просто перадаць адразу чалавеку і закрыць гэтае пытанне. Калі не, калі нічога ад яго чуйна не будзе, то тады я просто буду разыгрываць яшчэ раз гэты же ключ і паглядзім. Добра? Вам жадаю добрага дня, жадаю вам добрых выходных. Тут до конца пятніцы засталося ўсяго нічога. Мы, калі вы працуеце пакуль яшчэ, то удала вам папрацаваць. Калі яшчэ ўжо не працуеце і адпачываеце, то удачна вам адпачыць. Добранька. Давайте-ка гляджу, хто есть. А ёсць у нас. Я бачу. Так. Цікаво, Дзіданік зараз на беларускай стрыміць? Мне падаецца, не. Не на беларускай ён стрыміць. Ну ок, ладно. Мог бы да Дзіданіка адправіць, калі б ён на беларускай стрыміў, блин. Ладненько, тады няма каму даслаць. Добренько, жадаю вам добрага дня. До пабачэння. Бывайце.